Добрый дзень. І што мы маем? Велізарый, ён скончвае зараз сваю кампанію ў Італіі. Але што ў нас адбываецца на асноўнай часткі ўсходняй рымскай імперыі, на Анатоліі, на Балканах, у Леванце, у Егіпце. А там справы ідуць не вельмі добрыя. Спачатку вучоныя людзі-астраномы ўбачылі ў небе камету, якую звычайна прадавалі сэнс як прадвесніка лёсу імперыі, як прадвесніка кропкі, праз якую кожная імперыя павінна прайсці падчас свайго жыцця. Гэта непазбежная кропка, але ніколі яшчэ ніхто не пазбягаў ні з людзей, ні з імперый. Таму вакол гэтай зоркі будуюцца споры. Вучоныя астраномы ламаць галаву. Існуюць розныя тэорыі, але ж агульнае разуменне выключна негатыўнае для імперыі. І хутка прыходзіць і тое, што сімвалізіравала гэтая камета. На захадзе імперыі праз Дунай пачынаюць свой наступ славяне, гунны і булгары. Яны рабуюць мясціны, спальваюць вёскі, спальваюць гарады, уводзяць людзей у рабства, разбураюць інфраструктуру, цэрквы, спальваюць пасевы. Яны ідуць усё далей і далей у зямлю усходняй рымскай імперыі, чаго яны даўно не рабілі. Яны не толькі супыняюцца на тэрыторыі сучаснай Балгарыі, але яны ідуць далей у тэрыторыю Фракіі і яшчэ ўніз на тэрыторыю сучаснай паўночнай Грэцыі. Яны вось уже пад мурамі Анастасію. Гэта нейкія 65 кіламетраў Канстантынополя. Зараз гэтая пагроза. Той урон, які яны нанеслі, прыйдзецца восстанавливаць гадамі або нават і дзесяцігоддзямі. Даўно ўжо, вельмі даўно такога не здаралася. Але ж і гэта нават не галоўнае. Рэйды ад варавараў яны прыходзяць і сыходзяць. Гэта перыядычна, але ж яны ніколі не застаюцца тут надоўга і амаль што ніколі не захапляюць тэрыторыі. Самая галоўная пагроза, яна знаходзілася на ўсходзе. Яна сыходзіла ад персаў. Так, у апошнія 7 год персы і рымляне, яны сябравалі. Яны замовілі між сабою вечны мір. Ну і яны нават як нейкіх выконвалі, але ж уся справа вельмі хутка набліжалася да эскалацыі з-за нешматлікіх тэрытарыяльных межных дыспутаў між імі, нават не між імі, але між іх кліенцкімі дзяржавамі. Пачыналіся паўстанні. Яны ўзнікалі ў Арменіі, у Леванце. Гэта сучасная тэрыторыя Сырыі, Лівана, Ізраіля, Палестыны. Усе дзяржавы ўсходняга Сярэдземнамор'я, не ўлічваючы Турцыю і Егіпет. Вось, Левант і нават у ўсходняй Анатоліі. Сучасная ўсходняя Турцыя. Паўстанні ўздымаліся тут і там. Яны бачылі ўжо, што Рым ён амаль што не здольны іх абараніць. Рым ён павышаў падаткі, ён выводзіў адтуль войскі дзеля італьянскай кампаніі. І таму местныя жыхары яны бачылі магчымасць, каб асвабадзіцца ад рымскай улады і перайсці, напрыклад, да персаў. А персы, яны актыўна гэта ўсё падтрымлівалі. Не адчынена, канешне, але ж яны гэта справу фінансавалі. І Рым таксама аб гэтым ведам, таму адносіны між імі коціліся ўніз і ўніз і ўсё ніжэй і ніжэй. Але зараз яшчэ не. Яшчэ зараз трэба разабрацца з бунтарскімі плямёнамі ў Арменіі. І пакуль Велізарый і асноўная частка арміі Рымскай імперыі знаходзіцца ў Італіі, Юстыніяну трэба знайсці нейкую замену, таму ён выбірае такого камандыра, як Сітаса, Сіта, і дае яму кантынгент і гаворыць: ідзі, калі ласка, вось у Арменію. Сітас, ён такі праверны часам камандыр, ён быў на ўсходнім франціры, ён ваяваў з персамі яшчэ калі тут знаходзіўся Велізарый і правёў свой неверагодны манёвр пад Дарай. Ён гэта ўсё бачыў, і ён ведае мясціны, ведае персаў, ведае ландшафты, ведае, якую тактыку трэба тут прамяніць. Таму збіраецца і ідзе падаўляць паўстанне армянскіх племёнаў. Пакуль ён туды ідзе, да яго прыходзіць прапанова аднаго з армянскіх племёнаў, Аспетыяны. Яны гавараць яму: слухай, Сітас,
Мы зараз разумеем, што ты зараз прыйдзеш і ўсіх гэтых мяцежнікаў парвеш там у шматкі, ды і сам таксама шмат ваяроў сваіх згубіш. Але ж мы хацім быць на боку пераможцаў. Таму ў нас ёсць да цябе такі план капкан. Ты на наступны дзень падыходзіш да таго, каб біць мяцежнікаў, а мы ў той жа дзень, да бітвы перамятаемся да цябе, і таму мараль гэтых мяцежнікаў яна падае, баявы дух іх падае, іх баяздольнасць падае, эфектыўнасць таксама, а ў цябе больш войскаў, ты перамагаеш, а нам грошы, і мы легітымныя жыхары гэтай тэрыторыі. Нармалёва? І Сітас гаворыць: ого, нічога сабе падарунак. Канешне, давайте, я з вами дамаўляюся, значыцца. Ён дамаўляецца з пасламі і гаворыць, што так, і нават каб украпіць сваё слова, я на гэтых зараз цэгліных таблічках напішу, што так, я абяцаю дапамагчы вам пасля таго, як вы мне дапаможаце падавіць гэтае паўстанне. І наступае наступны дзень, і перад тым, як пачацца бойка, ён адпраўляе спачатку нейкі атрад лазутчыкаў, каб яны разведалі мясціны. І яны сутыкаюцца на частку таго самага племені аспетыяне. І, то ли яны не ведалі, што гэта аспетыяне, то ли яны не ведалі аб усёй увогуле гэтай дамове, яны ўспрымалі іх як іншых мяцежнікаў. Яны іх, рэжуць і, татальна рэжуць. Але ж некаторыя з гэтых аспетыяне яны збягаюць і, якое ў іх было прадстаўленне? Да гэтага яны там ведалі, што там іх высшыя чаны, штось там з рымлянамі дамаўляліся, таму ў іх такое было, нейтральна, але трошкі болей пазітыўнае стаўленне да рымлян. Але зараз, калі яны бачылі, як гэтыя рымляне, іх там няма розніцы, гэта там кантынгент лазутчыкаў, ці гэта там кантынгент самім Сітасам, гэта проста рымляне, сцяг з арлом, сцяг з арлом. Ладно. І вось гэтыя рымляне, яны зараз зарэзалі твайго брата, твайго бацьку і ўсіх тваіх родзічаў, у цябе на вачыма, і ты там збяжаў з адной рукой. Як гэта так увогуле? І таму яны прыбягаюць да сваіх, і яны распавядаюць: а вы ведаеце, што гэтыя рымляне, яны там перарэзалі нашых. І аспетыяне адказваюць: нічога сабе, яны? Яшчэ цікавая дэталь у тым, што гэтыя цэгліныя таблічкі з абяцаннем Сітаса аб дапамозе аспетыяне, яны не дайшлі да гэтых аспетыяне, яны ўсё яшчэ там ідуць на гэтых конніках. Таму аспетыяне збіраюцца разам з іншымі мяцежнікамі, падымаць мяцеж і атакуюць рымскія гарнізоны. І тыя цэгліныя таблічкі, яны ўсё яшчэ не паспелі дайсці, літаральна там засталося трошкі часу, але ж бойка, вось гэтае паўстанне пачалося раней да того, як яны прынеслі цэгліныя таблічкі. Магчыма было б як-нейк зладзіць гэтую сітуацыю, зладзіць гэты казус, магчыма было б дамовіцца, што так, добра, вы за нас змагацца не будзеце, мы вам проста дадзім амністыю, як за нашу рэпарацыю того, што мы вашых парэзалі, вы проста, калі ласка, супраць нас не паўставаць. Але ж не, ўсё, упусцілі шанец. І, зараз пачынаецца бойка. А ў якім ландшафце гэтая бойка пачынаецца? Гэта ж Арменія, гэта халмы, гэта горы, гэта перасечаная мясцовасць. І таму, вялікага сценка на сценку няма. Вось уся гэтая вялікая грамада плямёнаў, уся гэтая вялікая грамада рымлян, яны не змагаюцца адна вялікая армія на іншую вялікую армію. Не, вось там дзесяткі маленькіх баёў між кантынгентамі, якія таксама складаюцца з дзесяткаў, з некалькіх там дзесяткаў ваяроў, вось па гэтым халмах разбросаных. І вось гэтыя там кропкі, вось кропка кантакту вось гэтага ваенная тут і тут, і вось мапа ўся ўсейна ў гэтых кропках, дзе вядуцца маленькія бойкі. То есть не адно вялікае там грамілава, там месіва, не. Вось шмат маленькіх кропачак. І падчас гэтай ўсёй суеты, таму што Сітас думае, а дзе гэтыя аспетыяне? Ён жа яшчэ не ведае, што там яго войскі, яму літаральна здрадзілі. Таксама да аспетыяне ўжо даносяцца сведкі, што вось, дык рымляне з намі там дамовіцца хацелі.
Дак яны здраднікі гэтай рымляне, а ну давайте яшчэ больш іх рэжам. І яны яшчэ больш свой націск працягваюць. І Сітас ён назіраць, ён не разумее, што адбываецца якраз у гэты момант, пакуль нам трошкі адышла стража, ён спрабуе неяк арыентавацца на месцасці, таму што месцасць перасечана і таксама трэба знайсці на гэты холмік, трэба сарыентавацца, як увогуле ідзе увесь бой, куды штосьці перакінуць. Вось падчас гэтага моманту да яго даходзіць да гэтай мяцежнікі, яны яго спазнаюць і яны яго забіваюць. І вось менавіта праз такі казус, здаецца, там адна маленькая група разведчыкаў забіла іншую маленькую групу разведчыкаў. Але, як вылілася, у выніку Рым лішыўся камандыра і Рым лішыўся падтрымкі армянскіх плямёнаў у большасці сваёй. Нядобра атрымалася. І гэта не азначала нейкі там канец рымлянаў для цікавасці ў гэтай тэрыторыі. Канешне, не. Юстыніян на гэта ўсё паглядзеў, падумаў такі і назначыў новага генерала Вуза. Дарэчы, бацька гэтага генерала Вуза быў генерал Віталій. Той самы генерал, якога забіў Юстыніян. Таму цікава падумаць, якія былі адносіны ў Вузы да Юстыніяна, ці ўвогуле ведаў ён аб забойстве свайго бацькі. Але ж Юстыніян яму даручае далей разбірацца з мяцежнымі армянамі. І Вуз, ён быў такі болей дыпламатычны, і ён прапанаваў з армянамі сесці за стол, за добры кубачкам гарбаты, ўсё гэта абмеркаваць, без ніякага крывапраліцця, без ніякай бойкі, проста пасядзець, пагутарыць і ўсё абмеркаваць, як звычайна цывілізаваныя людзі. Таму ён прыйшоў да армянаў і казаў, што калі ласка, давайте вы вышліце на перамовы вашых магутных людзей, каб мы з імі дамовіліся і ўсё было добра. Але ж армяне, яны думалі, што штосьці тут не так. І мы рымлянам не давяраем, і вось яны тут кудысьці нас прапануюць, паехаць кудысьці. А ці гэта падман можа быць? Але ж сярод іх быў такі знатны чалавек, як Ян. Такі шляхетны чалавек. Ян ведаў Вуза, і таму ён адказваў, што так, Вуз, братішка, канешне, я да цябе пайду. Іншыя на яго паглядзелі, таксама паехалі разам з ім да рымлян. І калі Ян прыехаў да рымлян, з ім таксама прыехаў яго зяць. І зяць, ён убачыў, што вакол кропкі, дзе павінна была адбыцца перамовы, стаяць рымскія войскі. Ён паведаў аб гэта Яну і казаў, што я вельмі думаю, і не толькі я так думаю, гэта пастка, калі ты сюды прыйдзеш, цябе заб'юць. Трэба адсюль звальваць. І Вуз, ён, канешне, твой братішка, але ж, гэта палітыка, цябе зараз заб'юць, свальвай адсюль. Але Ян яму адказаў, не, я хачу трошкі пабыць, ты ведаеш, якое тут віно смачнае? Не, бачай. Але ж іншыя шляхетныя людзі з армян яго пачулі і сышлі. І калі Ян толькі азіраўся, такі думаў, што мне лепей тут, ці віно, і мой братішка Вуз, або ці сапраўды гэта штосьці тут няладна адбываецца. Па невядомым прычынам, сапраўды ніякіх рацыянальных прычын не было, Вуз яго забіў. А зяць Яна збежаў і, прыбежаў зноў да армян, і пасля гэтага ён пабежаў да персаў, і ён менавіта іх умаляў, ён іх прасіў увязацца ў вайну. У той час персамі кіраваў такі шаханшах, як Хосров. Это быў малады чалавек, энергічны, вельмі здольны і з вялікімі амбіцыямі. І ён, не казаць бы, што ён да гэтага ніяк не тычыўся палітыкі у Арменіі, у Леванце, што справы Рыма, гэта справы Рыма, я туды не лезу. Не, заўсёды рука персы шастала трошкі, і заўсёды яны глядзелі з жаданнем на ўсходняй тэрыторыі ўсходняга Рыма. Але зараз яму трэба быў нейкі повад, нават нейкі фармальны казус беллі, каб штосьці сапраўды пачаць нейкі наступ на рымскую імперыю. І вось да яго зараз падбягае армянін і кажа, вы ведаеце, гэтыя
рымляне нас падманулі і забілі, ну, аднаго з нашых вельможаў, і да гэтага рэзалі нашы плямёны. Калі ласка, дапамажыце, абараніце нас, дайце нам ахову. Яны нам даюць высокія падаткі, яны забіваюць нашых вяльможаў, яны забіваюць нашых людзей, падманваюць іх. Гэта як так увогуле? Ну, у дадзены момант паміж персамі і рымлянамі у армянаў выбар ён, ну, зразумелы. Это персы. І Хосров думае, нарэшце надышоў момант, надышоў шанец, якім трэба карыстацца. Таму ён збірае свае войскі і накіроўвае іх на захад. І вось, велічэзная арда персаў перайшла мяжу. Яна аб'явіла вайну ўсходняй рымскай імперыі. Ці пачала яна рабаваць, сжигаць, забіваць? А вось не. Таму што персы самі разумелі, каб гэта ўсё вяселле рабіць, трэба спачатку асаджаць нейкія гарады, крэпасці. Гэта, па-першае, дорага, таму што трэба снабжаць войскі, таму што там все гэта трэба машыны, гэтыя там всякія катапульты, асадныя вежы, гэта ўсё трэба абслугоўваць, на што таксама трэба грошы. І потым, пакуль гэта ўсё забіваць, ну, на гэта час, грошы, зноў жа, рэсурсы, ну, а іх пажадана не траціць. І таму, што вось наш Хосроў Анушырван думае, і з чым ён, ну, прыходзіць, і што ён вырашае рабіць. Ён падыходзіць да горада і гаварыць, што так, ведаеце, за маленечкі кошт тое, што амаль што ў вас ёсць, вось, калі ласка, дайце мне там, ну, некалькі соцень кілаграм золата з вашага гораду, і калі вы мне гэта ўсё дадзеце, то я не буду, вось, милосердно вас не забіваць, не буду разбураць вашы вежы, не буду тут усё рабаваць навокал. Ну і што заставалася рабіць ахоўнікам крэпасці? Яны разумелі, што калі гэта ўся арда пачне іх асаджаць, то шанса перамагчы, ну, літаральна няма, таму што асноўны кантынгент арміі Рыма, ён знаходзіцца ў Італіі, таму ніхто іх вызваляць, на жаль, зараз не прыйдзе. І самі яны таксама не вытрымаюць, бо персы, ну, гэта, выбачайце, гэта не нейкі варвары, гэта персы, гэта цывілізацыя таксама. І яны не здадуцца, таму што ты проста уцапіўся клешчам у нейкі горад. Яны будуць чакаць, а потым яны прыйдуць і кожнага з вас звернуць у рабства, а каго не звернуць, таго заб'юць. А ўвесь усе там вашы цэрквы, якія вы там любіце, там усе вашы сады, муры, вось гэты дубок, які ты любіў, усе яны гэта разбураць і спаліць. Таму, ну, выбар быў таксама, разумела, тут яны давалі грошыкі і, як бы, дзякавалі, што такая магчымасць увогуле была і што варыянт заблогай быў не адзіны. Таму персы, дзякуючы гэтай тактыцы, яны рухаюцца і быццам бы молнія, і ўсё далей на захад у Рым. Яны ідуць праз адзін горад, праз іншы і праз трэці. І вось паўночны Месапатамія зараз пад персамі. Яны вось ідуць медленно, але ж яны ідуць да Сярэдземнага мора. І, ну, здаецца, яны б зараз так і да Канстантынополя дашлі там, і да Егіпта, але ж такі горад, як Антыёхія, ён адмовіў персам выплачваць, і, ну, таму што Антыёхія гэта такі вялікі горад, ён там яшчэ з часоў Дыадоху, там з часоў генерала Александра Македонскага, і там ён быў вялікім горадам, мегаполісам свайго часу і свайго рэгіёну, таму яго ёсць муры, у яго ёсць рэсурсы, таму ён вырашыў, што ён здолен абараняцца. І таму ён кажа персам: не, я буду змагацца. Ну і што, персы, ну гэта персы. І таму яны пачынаюць эпічную аблогу, яны выкатваюць усе свае вежы, усе свае тараны, усе свае катапульты і пачынаюць шмаляць, пуляць, штурмаваць. І на гарызон горада трымаецца. Ну, але ж гэта таксама не проста горад, Антыёхія гэта, на хвіліначку, адно з 5 месцаў пентархій, гэта адзін з цэнтраў 5 сусветных патрыархатаў усяго хрысціянства. Ну, калі іншыя 4 у такіх гарадах, як Канстантынополь, Рым, Александрыя, Іерусалім і Антыёхія. То есть гэта не нейкі маленькі горад, гэта, ну, менавіта цэнтр рэгіёна, цэнтр усяго Леванту, ну, акрамя Іерусаліму. І вось гэты зараз горад, ён змагаецца. І як змагаецца, дарэчы? А змагаецца, ну, що ж такі, персаў больш, персы болей матываваныя, і персы болей ціснуць. І калі Хосроў, ён
пачынае штурм, то ён адчыняе адны з варотаў, але ж не ўпускае туды сваіх ваяроў, і ён заставляе іх адчыненыя, ну, вароты гэты ў горад сваіх ваяроў адводзіць адтуль, каб, ну, яны выглядалі пустымі. І калі рэчы для абаронцаў горада, ну, пашлі, ну, вельмі не так, то яны пасля таго, як пагаварылі я крэпасць, убачылі гэтыя вароты і казалі: «О, туды нам трэба». І пабяжалі туды. Вось увесь гэты гарнізон усходнерымскі, ён бяжыць праз гэтыя вароты, а там ужо, трошкі далей за імі, іх сустракае, ну, таксама кантынгент персаў. І ўсіх іх захоплівае, звяртае ў рабства, цэменты яны разбураюць датла, цэрквы, муры, усё тое, што яны гразіліся зрабіць, яны гэта зараз зрабілі. І не з нейкім там, ну там, памежным гарнізонам, або там памежным невялічкім горадам, але з Антыёхіяй, з цэнтрам Леванта яны гэта зрабілі. І што, зараз Юстыніян разумее, што, ну, справы вельмі дрэнныя, таму ён зараз арыентуецца, што трэба зрабіць. У яго яшчэ ёсць трошкі часу, але ён, ну, разумее, што зараз трэба назад вяртаць ужо Велізарыя. І Велізарый ён ужо нават плыве ў Канстантынополь. А што зараз робіць наш Хосроў? Ён, ну, так, для галачкі, як для нейкай ачыўкай, як для нейкага дасягнення, ён купаецца ў Сярэдземным моры, каб паказаць, дакуль дайшла Персія. Ад Персідскага заліва да Сярэдземнага мора, як у старыя добрыя часы Кіра Вялікага, як пры Ахіменідах. Ад Афганістана да Кірынайкі, ну, да сучаснага ўзбярэжжа Лівіі. Там, ад ракі Інд, ну, сучасны Пакістан, да Фракіі, хутка будзе. Ну, да сучаснай заходняй Турцыі, да сучаснай еўрапейскай часткі Турцыі. Вось ён проста паказвае гэтым дзенем, што вось бачыце, я, персійскі шах, які зараз знаходзіцца з вамі, рымлянамі, у вайне, я купаюсь у вашым Мары Нострум. Вы ці ж яно Нострум увогуле. У вас жа там увогуле заходні там Сярэдземнамор'е не пад вашым кантролем, і ўсходні таксама не ваше. Ну што вы, рымляне? Што з тварам вашым-то? Ну ладно, пасля таго ён пакупаецца, ён сушыцца і прыступае далей да сваёй другой часткі плану. Ён высылае прапанову міра да Юстыніяна, у якой гаворыць, што так, я на кані, Рым плаціць мне тонны золата, персы крутыя, рымляне не крутыя. Юстыніян над гэтым думае, і ўсё ж такі ён былі блізка да таго, каб згадзіцца з гэтым мірам. А пакуль ён думае, Хасроў яго пытае: «Магчыма, я, калі ласка, вось зайду да ваш горад у Анатоліі, ну, просто так, пагасціць? Не, тут прикольна». Юстыніян, ну, што ён можа адказаць? Не, ну, просто. Таму і туды заходзіць Хосроў са сваёй арміяй і думае, і вырашае так: у вас жа тут гэта, на іпадроме недалёка ў Канстантынополі праводзяцца ўсякія гонкі. Ведаеце, я хачу іх праспансыраваць, але з адной мовай. Зялёныя павінны выйграць. Чаму зялёныя? А таму што, памятаеце, за каго быў Юстыніян? Ён быў выключна пра сені, для яго там зялёны гэта былі там, ну, абсалютна антаганісты для яго ў гэтых дэмах і ў усіх гэтых гонках. І, ну, такім чынам, ну, Хасроў яго літаральна троліць. Але ж на гэтым нават не сканчваецца. Юстыніян яго адказвае, што так, добра, я згаджаюся на твой мір, вось, трымай золата, і, калі ласка, ідзі назад. Хасроў вырашае: добра, але ж, ну, выбачайце, мір не павінен замінаць вось яго веселлю. Таму, пакуль ён ідзе назад, ён робіць усё тое, што ён рабіў, пакуль ішоў сюды. Ён рабаваў, ён грабіў, ён прыхадзіў на гарадоў і гаварыў: дай грошы, а то спалю. Таксама, калі ён падыходзіць да аднаго з паганскіх гарадоў, і яны ўжо наслыханы аб яго дзеяннях і гавораць: «О, не, трымай грошы. Але ведаеце, што ім адказвае Хосроў? Ён ім адказвае: «А, вы паганцы? Не, ну вы крутые, ребятки. Не, заставляйте ваше золото сабе. Вы там адны з самых людзей лепшых, каго я ведаю ў гэтай хрысціянскай імперыі. Вось вы, я вас заставлю, вы крутыя». Это зноў жа там, які там, 5-й троль Юстыніяна. Пасля гэтага яго мастер-клас па тролінгу не скончваецца. Ён ідзе назад. І памятаеце, вось, што ён там браў усе свае там гэтыя, пакуль рабаваў Антыёхію, ён забраў туль вельмі шмат рабоў, ён там
амаль што ўсё гэта насельніцтва гэтага велічэзнага горада ён забраў з сабой. І вось пакуль ён усё гэта таскаў, пакуль ён там купаўся Сярэдземнамор'і на вашым Юстыніяна, пакуль ён там фінансаваў гэтыя гонкі, пакуль ён там гаварыў там асабіста з паганцамі, яны ўвесь час былі побач з імі, але калі ён прыйшоў назад у Персію, ён казаў: так, добра, зараз наш мастер-клас па тролінгу над Юстыніянам не скончваецца. Ведаеце, вось, так, ты інжынер з Антыёхіі, так, трымай сюды, дайце мне, калі ласка, чарцяжы Антыёхіі, сюды таксама давайце. Так, мне, калі ласка, лепшых будаўнікоў са ўсёй маёй імперыі, сюды давайце, калі ласка. Ведаеце што? Мы пабудуем новы горад. І ён будуе новы горад, і ён выглядае у адзін, як бы, тютельку ў тютельку, амаль што ідэнтычна, як тая самая Антыёхія, якую ён разбурыў. І ён якраз такі і засяляе туды усіх гэтых людзей, усіх гэтых рабоў, якіх ён узяў з Антыёхіі, і гаварыў: вось, ведаеце, я вас вывеў з дому, але зноў жа прывёў вас у іншы дом. Ага, і ведаеце, як яе назаву? Вэй Антыёх Хосров. Ну што, літаральна перакладаецца як лепшая версія Антыёхіі ад Хосрова. Ну, просто уяўляеце, колькі разоў гэты чалавек, літаральна падроліў Юстыніяна, колькі разоў яму гэта ў твар кідаў плюўкі, у твар яму там кідаў нажоў і ўсё такое. Вось, як ён купаўся ў Сярэдземнамор'і, там, як ён фінансаваў зялёных, просто гэта такая была вялікая піар-кампанія пра то, як паказаць, якія персы магутныя ў сэнсе гумару. І нават ён, дарэчы, спрабаваў, пакуль вяртаючыся назад, захапіць Дару, проста каб паказаць, хто тут галоўны, але ж, яго не атрымалася. Ён узяў грошыкі, каб, таму што ён можа, і вярнуўся назад у Антыёхію. Просто, я лічу, што гэта было геніяльным. Такая, літаральна, майстар-клас ад персу, як тролліць рымлян і менавіта Юстыніяна. Але гэта ўсё было вельмі смешна з боку персаў, а з боку рымлян гэта было, па-першае, вельмі не смешна, па-другое, гэта для рымлян паказала вельмі шмат недарэчнасцяў і слабасцяў у імперыі і імперскай арміі. Здавалася б, гэта ж Рым, ён жа непераможны, ён жа вечная імперыя, імперія сына Фіна, ён жа рымская імперія, камон. Ён прыходзіць, ён усіх перамагае, персы, яны заўсёды персы. Але зараз іншыя на гэта ўсё бачаць і думаюць: можа нам падалей ад гэтага Рыма сысці. Напрыклад, адных з такіх саюзнікаў Рыма, якія вырашылі перамятнуцца, была такая кліенцкая дзяржава Рыма. Што такое кліенцкая дзяржава? Гэта што-то сярэдняе між васальнай дзяржавай і штосьці там сярэдняе між сатэлітам. То есть яна, не напрамую плаціць цябе падаткі, яна мае сваю армію, але ж яна высылае табе даніну і вызнае табе як, самага крутога чалавека ў рэгіёне. І на мапках табе малююць, прыкладна такім жа колерам, як і твайго намінальнага сюзерэна. І вось, адна з такіх дзяржаваў, Лазыка, яна знаходзіцца на тэрыторыі сучаснай Грузіі, Сакартвела, у яе заходняй часці. Гістарычны рэгіён Абхазіі, трошкі больш, чым сучасны рэгіён Абхазіі, плюс рэгіёны Імеретыі і Аджарыя. Яшчэ трошкі ідзе далей на ўзбярэжжа паўночнай сучаснай Турцыі. І вось гэтая дзяржава Лазыка, яна вырашае перамятнуцца да персаў, і, рымлянам яны ўжо трошкі аправіліся, Юстыніян, ён ужо нацярпеўся падчас ваяжа Хосрова па ўсходняму Сярэдземнамор'ю, і таму ён не можа проста так адпусціць Лазыку, да і тым болей Велізары вернуліся войскі Рыма, вернуліся самы яго вялікі камандыр, і Рым зараз гатовы біцца. І кампанія пачынаецца вайна між Рымскай імперыяй і імперыяй сасанідаў. І Велізар арганізуе рэйд у Персію. Гэты рэйд не быў такі красачны, як там кампанія у каралеўстве вандалаў і аланаў, не як яго кампанія ў Італіі, але ж, яна была эфектыўнай, і таму Велізар ён здолеў адсунуць персаў ад Лазыкі, на год. Але потым персы дастаюць свайго караля, таго самага Хосрова Анушырвана. Анушырван у перакладзе з персідскага «бессмяротная душа». Вось гэты Хосров, малады, амбіцыёзны і добра кіруючы арміяй, ён ідзе далей,
І яго там зараз мэта ніка там Антыёхія, не гарады ў Анатолі, не Арменія, не. Яго мэта зараз Іерусалем. Ён туды збіраецца. Уся гэтая арда персаў добра забяспечаная, з прыладамі, з харчаваннем. Яна ідзе далей на Рым. Ну, на Рымскую імперію. І Велізарый, ён ідзе да Іерусаліма, ён разумее, што ў персаў зараз вельмі шмат салдат. Што так, ён у сваім жыцці ён вельмі шмат разоў тварыў амаль што немагчымае. Што там прыдары, што у вандалаў, як ён там увогуле Рым абараняў. Ён заўсёды, амаль што кожная яго кампанія гэта прагулка на вастрые нажу. Але ж у гэты раз ён разумее, што яго зараз не атрымаецца. Кожны раз ён знаходзіў там шмат пераваг, якія ён павялічыў да таго памеру, якія дапамагалі яму выйграваць. Будь там была гэтая добрая дысцыпліна яго ваяроў, будь там была гэтае наваколле, там неарганізаванасць супраціўніка, але ж у гэты раз у яго колькасцю салдат менш, у персаў добра арганізаваная армія, у яе ўсё нармальна са снабжэннем, у іх нармальнае камандаванне і разам з імі ідзе іх шах-ан-шах, таму і мараль у іх таксама добрая. Левант гэта раўніна, Іерусалім, ён таксама на раўніне. Халмы так ёсць, але ж добра акапацца там, амаль што немагчыма. Таму гэта будзе менавіта той самы бой сценку на сценку. Так, Велізарый штосьці прыдумае, але ж гэты бой будзе вельмі цяжкі. І гэты бой будзе, самы значны ў яго жыцці. І тады ён разумее, што калі паміраць, то паміраць за імперыю, паміраць за ідэю, паміраць за цывілізацыю. І ён збірае вакол сябе ўсіх ваяроў, якіх ён увогуле можа знайсці, і рыхтуецца да абароны. Кожны дзень арда персаў з усходу падыходзіць усё бліжэй і бліжэй і бліжэй. Велізарый стаіць і чакае. Яна перайшла мяжу, яна ідзе да Іерусаліма. Ужо некаторыя лазутчыкі з рэйдаў прыходзяць і гавараць, што яны бачылі сцягі персаў. Але ж у нейкі момант персы бяруць і разварачваюцца. Хтосьці гаворыць, што гэта з-за громкага імя Велізарыя, што персы яны струсілі, што іх не было мужнасці змагацца з тым самым Велізарыем, які падпарадкаваў Рыму ўсю паўночную Афрыку і ўсё каралеўства зготаў. Што? Да яны труслівыя. Але ж гэта не была сапраўдная прычына. Бо персы пачулі тое, што яшчэ не пачулі рымляне, яны бягуць ад гэтага. Бо сапраўдны вораг Рыма, вораг, які мацней за персаў, за астготаў, за вандалаў, за гунаў, за славян, усіх разам узятых, вораг, якога не адалець мячом, ён ідзе і набліжаецца да Рымскай імперіі. Ён ідзе з поўдня. Пачалося ўсё ў вельмі невялікіх маштабах. У нейкім там забытым горадзе, дзесьці ў егіпецкай пустыні, нейкі чалавек падхватвае нейкую новую балячку. Спачатку яго быў жар, гарачка, галава быццам бы ў тумане пасля некалькіх дзён спачатку хваробы. Потым ён упадае ў кому, і на яго целе з'яўляюцца бубоны. І што? Здараецца. Бачайце, у нас позняя антычнасць, ранняе сярэднявечча, таму, балячкі заўсёды балячкі. Але, спачатку захварэў адзін чалавек, потым іншы, потым трэці. І чума ідзе, гэтая чума. Яна ідзе на поўнач, з Егіпта. Здаецца б, а яно магло б усё скончыцца ў гэтым Егіпце, поўнасцю вымер бы гэты гарадочак і ўсё, але ж яна паспявае праз караваны, праз гандаль, яна ўсё ідзе і ідзе. І яна не плануе супыняцца. Яна даходзіць да такога крупнейшага порта ў Сярэдземнамор'і, акрамя Канстантынополя, Александрыя. Гэта велічэзны порт, які сцягваюцца ўсе караблі з усходняга і таксама заходняга Сярэдземнамор'я. Усе туды прыходзяць пагандляваць. Александрыя гэта літаральна цэнтр Егіпта, горад заснаваны Александром Македонскім, каб ён быў мультыкультурным, каб ён менавіта быў цэнтрам усяго Егіпту і ўсяго рэгіёну ўсходняга Сярэдземнамор'я. Так, ён не роўня самому Канстантынополю, але ж ён літаральна цэнтр. І туды сцякаюцца караблі, і сыходзяць караблі, і чума пралезае.
паціхоньку на гэтай караблі. І вось яна ўжо адпраўляецца ў Італію, у паўднёвую Францыю, у Іспанію, у Левант, у Паўночную Афрыку і у Канстантынополь. Людзі пачынаюць масава хварэць. Ёсць нейкія універсальныя сімптомы, але ж у кожнага чума праходзіць трошкі па-рознаму. Хтосьці памірае так, што пасля некалькіх тыдняў гарачкі ён бяжыць да вады, да нейкага фантана і п'е, пакуль ён не задыхнецца ў гэтай вадзе. Хтосьці пагібае ў коме, хтосьці літаральна становіцца ходзячым мертвяком, таму што яго літаральна пачынаецца некроз тканяў, яго гніе кожа сама па сабе. Вось скура яна гніе і адпадае, але чалавек усё яшчэ жывы, ён за гэтым назірае. І таксама за гэтым назіраюць усе іншыя. І чума яна працягвае. Яна не шкадуе нікога, ні малых, ні старых. І ёй не важны твой ранг, ці ты з'яўляешся нейкім багатым чыноўнікам або нейкім селянінам, яна да цябе прыйдзе. Яна прыходзіць і літаральна паралізуе ўвесь горад. Яна даходзіць да кожнага жыхара горада. Літаральна, кожны хварэе. Цэлая чвэрць горада памірае. І, як піша Пракопій, «Anthropos gar udes in on u necron pserantua eura». Перакладаецца як «не было чалавека, які б не нёс мёртвага», бо літаральна, калі ты паглядзіш, што адбываецца на вуліцы, то ты бачыш людзей, і ў кожнага з гэтых людзей, якія ідуць, яны ідуць разам з целам мёртвага чалавека, які з'яўляецца ім блізкім. Абсалютна ўсе, да кожнага чума дакранулася жудасным чынам. Хтосьці памер, хтосьці перахварэў, але выжыў. Так, здараліся такое, што чалавек пасля некалькіх тыдняў коме, пасля некалькіх тыдняў жару і амаль што адчуванне, што ён памёр, не, яны быццам бы ўваскрышаюць. Але які гэта застаўляе псіхалагічны эфект на табе? Таму што чума яна прыходзіць разам з галюцынацыямі, ты падчас гэтага не здольны нічога рабіць, ты адчуваеш сабе жудасна падчас яе, і няма нікога, хто мог бы тебе дапамагчы. Бо ўсе заняты зараз тым, што а куды б зараз нам трупы скласці? Таксама добра. Спачатку запаўняюцца ўсе кладбішчы горада. Потым пачынаюць капаць масавыя могілкі. Вось, капаюць вялікую яму і туды збрасваюць усе целы, і потым гэта ўсё закопваюць. І нават гэтага не хапае. Людзі ўсё паміраюць, і цела ўсё больш, іх трэба неяк дзець. Іх вытаскваюць за горад, але ж гэта занадта далёка. Потым іх закапваюць у палях, усё яшчэ прыбываюць людзі. Іх целы, іх астаткі пачынаюць запіхваць у гарадскія валы, у гарадскія муры. Яны запаўняюць і, менавіта, вылезаюць з гэтых муроў. Мертвечына гэтыя трупы, яны зараз ахоўваюць Канстантынополь. Гандаль стаіць. Нічога не адбываецца. А як на гэта рэагавала ўлада? Юстыніян, ён бачыць усё, што жудасна адбываецца, ён адчыняе пахароннае бюро, ён дапамагае людзям закопваць сваіх родных, ён нават неяк медыкаменты там нейкія спрабуе давесці, але ж нічога не працуе. Усё цалкам забіта. Усе думаюць, куды бы скласці сваіх памерлых родных, таму што места літаральна няма. Хароніць дома пад доскамі, хароніць на вуліцы, хтосьці ўвогуле проста пакідае цела, а потым ідзе дадому. Нейкае адчуванне апакаліпсіса. Ты выходзіш на вуліцу, і куды ні глянь, усюды мёртвыя людзі. Ёсць нейкія адзінкі жывых, але яны таксама нясуць мёртвых людзей, ды і самі яны не лепш за мёртвых, таму што яны таксама зараз перабалелі, або таксама хворыя і ўжо гатовыя да таго, каб памерці. Сапраўды нейкі канец свету адбываецца, нейкі апакаліпсіс. Усё, надышоў, больш не будзе ні вялікай імперыі, ні адзінага Рыму, усё. Нічога больш не будзе. Усе памруць. Людзі, каб хоць кудысьці гэтыя целы скласці, яны іх забіваюць у рыбацкія лодкі, пускаюць іх далёка ў мора. Кудысьці яны прыплывуць. Яны праплываюць. Гэтыя караблі смерці, якія плывуць, набітыя цалкам мёртвымі людзьмі, на якіх няма ні адзінай жывой душы. Яны прыплываюць на берагі Адрыятыкі,
вось у Італію, у Харватыю, ну там уж Далмацыю, у паўночную Афрыку, яны прыплываюць, і вось людзям, якія цікава, што ну што гэта за караблі прыплылі, яны прыходзяць, яны ўжо зачапілі гэтую смерць і несуць яе назад. І яшчэ горш то наступствы, бо людзі ўсе занятыя тым, што ім трэба дзесьці пахаваць родных і таксама паляжаць з тэмпературай 42 градусы па Цельсію. І яны вельмі яны ўвогуле не занятыя тым, што там трэба нейкі палі ўспахваць, нейкі хлеб рабіць. Навошта? Выбачайце, я зараз ці памру, або зараз памрэ мой брат. Мне зараз далёка не да гэтага. І літаральна усе гэтым займаюцца, як бы усіх закранула чума. Няма тых, каго яна не закранула. Усе яны цалкам адданыя гэтай чуме, усім сваім часам і усім сваім працай яны заняты зараз чумой. А гэта значыць, што ніхто не ўспахвае палі, што ніхто не абслугоўвае інфраструктуру, што салдаты таксама не стаяць на межах і таксама цалкам балеюць. А якія наступствы? Голад? Не збіраюцца ўраджай, ежы няма. А што есці? Выбачайце, я балею, мне трэба зараз нейкі падхарчавацца, каб мой імунітэт дапамог мне не памерці. Выбачайце, а дзе хлеб? Ой, а памятаеш, ты там ляжаў усё лета на ложку з гарачкай. Ну, выбачай, ты там на полі не працаваў, твой сусед Васілька таксама не працаваў, і, значыцца, вы з Васількай есці не будзеце, бо на палі, вось на гэтым вялікім полі ніхто не працаваў. І таму і так ужо да сталіцы, якая там цалкам была паралізаваная, зараз яшчэ і няма там ежы. Імунітэт людзей, якія змагаюцца з гэтай чумой, ўсё ж такі не, таму што толькі 25% памерла, астатнія 75%, жылыя, здаецца, але не вельмі. Таму вось гэтая атмасфера апакаліпсіса. Ежы няма, на вуліцы ляжаць мёртвыя людзі, у мурах мёртвыя людзі, пад полам мёртвыя людзі, вось усюду мёртвыя людзі. І ты сам таксама адчуваеш сябе мёртвым. Людзі ад гэтай ўсёй атмасферы, яны, нават тыя, хто перабалела, яны ўжо не хочуць жыць у гэтай атмасферы, таму што, выбачайце, а навошта мне гэтае тады жыццё? Калі вось я выглядваю на вуліцу, а там, маці моя мёртвая ляжыць. Круто. А вось тут тёця, вось тут сястрычка ляжыць паміж вось памідорчыкамі, агурчыкамі. Я іх тут не прапал ужо там 6 месяцаў, але ж тут, здаецца, штосьці ляжыць. Там... Ага, а тут вось мой дзедушка ляжыць. Круто. Ага, тут мой вось сябра Вася ляжыць. Круто. Таму, людзі, яны, не хацяць, літаральна, яны не хацяць жыць. Таму самазабойствы, яны, узлятаюць уверх у такіх абставінах. І таму чума наносіць не толькі ўрон такі фізічны, але і таксама псіхалагічны, таму што жыць у гэтым проста амаль што немагчыма тым людзям, якія ўжо нават перабалелі. Здаецца, што б магло пайсці горш. Але ж у адным з ранкаў Юстыніян пасля доўгага тыдню, у якім ён спрабаваў дапамагчы гэтай ужо паміраючаму літаральна Канстантынопалю, ён прачынаецца і на сваю назе бачыць бубоны. А потым ён упадае кому. Так, чума не пашанцавала нават самога імператара Рымскай імперыі. Ён зараз ляжыць у коме і не здольны кіраваць ёю. А тады хто будзе кіраваць імперыяй? Ці зноў пачнецца грамадзянская вайна, і гэта было ўжо дагэтуль? Ці гэта дышоў канец імперыі? Феадора. Феадора – гэта той чалавек, які зараз кіруе імперыяй. Яна не захварэла чумою, яна зараз яшчэ здаровая, і яна пачынае менавіта браць усе рычагі кіравання імперыі ў свае рукі. Так, яна да гэтага кіравала палацавай палітыкай, яна да гэтага ўплывала на Юстыніяна і ўплывала на яго вырашэнне. Яна, з улады была на ты, але ж зараз менавіта надышоў чарод ёй пабыць не толькі імператрыцай, не толькі Васілісай, але ж і Базілеўсам, але ж і самім імператарам. Прымаць вырашэнне. Вось, надышоў яе чарод. І яна разумее, што зараз трэба дзейнічаць крытычна, бо, калі яна будзе, проста я тут сижу, праядаю хлебушак і нічога не раблю, то яе зараз прыйдуць і скінуць і яе,
і яму ўжо Юстыніяна, і не будзе ўвогуле нікога пры ўладзе, і пачнецца яшчэ одна крутая грамадзянская вайна. І яна разумее, што зараз яе прыярытэт гэта прысекчы бунт, прысекчы мяцеж, прысекчы любое пасяганне на ўладу, каб у такой сітуацыі усе валяюцца дома, але ж амбіцыі ёсць. І амбіцыёзныя людзі, яны бачаць магчымасці ў гэтай чуме, каб сабраць нейкі уже перахварэўшы паук салдат з імунітэтам і заняць у Канстантынополі, больш супраціву не будзе. І таму Феадора, карыстаючыся сваёй вось такой мяккай моцай, карыстаючыся сваёй моцай палітычнай, гэтай візантыйскай, яна прысякае любыя магчымасці мяцяжы. Такой, жалезнай рукой яна робіць так, каб ніхто не змог пасягаць, ніхто ўвогуле не мог бы думаць аб тым, каб заняць пост імператара. Не. Все, імператара зараз Юстыніян, а я зараз імператрыца, і так будзе заўсёды. Любы, хто паспрабуе змяніць гэта, будзе здраднікам і будзе у той жа момант пакараны. Таму з боку Феадора пачынаюцца ў імперыі літаральныя чысткі людзей, чысткі вярхоў, чысткі шляхетных людзей, чысткі генералаў і вышых колаў арміі. Усе, хто адкрыта не гаворыць, я падтрымліваю Юстыніяна і Феадору, я 100% праўладныя, тыя адразу ж пападаюць пад нейкае падазрэнне, і потым іх у той жа момант скідвае Феадора. Яна, у яе зараз няма ніякіх абмежаванняў, якія былі пры Юстыніяне, не. Нават яна не з'яўляецца фармальна базілеўсам, але гэта ёй не вельмі так і замінае. Яна да гэтага кіравала, яна зараз кіруе яшчэ з большым размахам, яшчэ з большымі мэтамі. І ўжо няма ніякіх стрымак, абмежаванняў, якія былі у часе до чумы, калі Феадора была імператрыцай. Не, зараз яна гаворыць, що час крызісны, мы вводзім, не ваеннае палажэнне, канешне, але ж зараз у мяне ёсць уся ўлада ў дзяржаве, і гэта каб стрымаць грамадзянскую вайну, паверце, калі ласка, так трэба. Ці на гэта паўплывала яе жаданне ўлады, ці было яно? Пытанне рытарычнае, але ж, дзякуючы намаганням Феадоры, як неяк стабільнасць палітычная усталёўваецца. Сапраўды, няма ні мяцяжоў, няма бунтоў, не прыходзіць ніякі Фака, або там Васіль Казафін, не гаворыць, што я хачу быць імператарам. Не, зноў жа ніякага месіва не пачынаецца, прычым не, ўсё неяк у палітычным плане трошкі, канешне, са зваротам на чуму, але стабільна. Але якім коштам? Коштам чыстак. А хто прападае пад гэтыя чысткі? Вялікі адсотак людзей, зноў жа, з вярхоў ваенных і са шляхецтва. І што там, знатныя людзі, нам-то што да іх. Але ж наш сябра Велізарый, той самы чалавек, які аддаў сваё, літаральна, не зусім аддаў сваё жыццё Рыму, то ён не памёр, але ён сваё жывое жыццё аддаў Рыму, і ён зараз таксама жывы. Ён пасвяціў сваё жыццё Рыму, рымскай славе, рымскімі кампаніяй, ён даў Рыму Паўночную Афрыку, ён даў Рыму Італію астготаў, ён вярнуў Рыму Рым, ён абараніў, як неяк абараніў усход ад персаў, з рымарачкамі, канешне, але ж ён абараніў, ён не даў персам захапіць лацыку, ён увогуле суперкруты чалавек у данай сітуацыі. Але як з ім абыходзіцца Феадора ў гэтай сітуацыі? Велізарый, як мы памятаем, не вельмі і так у мірных, так бы мовіць, у мірным часе да чумы ён не ўдзельнічаў вось у гэтай палацавай палітыцы, у гэтай візантыйшчыны, ён там плёткі не плёў, ён казаў, што не, я, выбачайце, чалавек іншай фармацыі, мне гэта не цікава, я хачу вось салдатамі разам пайсці, астготаў абхітрываць, персаў нахлабучваць, вось гэта мне падабаецца. Я люблю мапку замалёўваць і жыццё салдату берагчы. Я просты просты хлопец. Але памятаеце, вось гэты фінт, які ён правярнуў у паўночнай Італіі, калі ён захапіў Равенну, калі ён прыняў карону заходняй рымскай імперыі. Фармальна, канешне. Проста каб захапіць Італію, каб захапіць паўночную Італію і каб вернуцца ў Рым пераможнікам і моцна часу не зацягваць і не губляць жыццё салдат. Вось, ён прыняў, ён зашоў у Равенну, казну адаслаў Юстыніяну і ўсё на гэтым. Але не. Вось гэта зараз яму аукаецца вельмі-вельмі моцна.
Таму што вось у гэтым жэсце, у гэтым сімвале, што ён прыймае карону заходняй рымскай імперыі, ён, ну, не знарок, але пасягаў на аўтарытэт Юстыніяна і аўтарытэт усходняй рымскай імперыі. Па-першае, ён прызнаў, што нейкі там, выбачайце, астготы ванючыя, якія прыйшлі там з нейкай Скандынавіі, нейкія варвары, якія там бар-бар-бар, як бы на сваіх германскіх мовах гавораць, якія там грабілі там Рым, гэты вандалы, астготы, да хто іх там ведаў увогуле, вось гэтыя нейкія, ну, антыхрысты, бачайце. Але ж яны прыйшлі і, ну, і захапілі нашу Італію. І ён прызнаў іх аўтарытэт, ён прыняў ад іх карону, то есть ён казаў, што так, я вызнаю вас спадчыннікамі заходняй рымскай імперыі. Бачайце, а хто сапраўды спадчыннік рымскай імперыі? Мы ведаем, хто спадчыннік. Спадчыннік сядзіць у Канстантынополя, спадчыннік гандлюе ў партах Александрыі, спадчыннік мае сэрца ў Іерусаліме. А гэта хто ўвогуле, выбачайце? Астготы? Бачайце, ён прызнаў, што астготы гэта і ёсць рымляне, вось сапраўды заходнія рымляне, якія маюць права даваць карону заходняй рымскай імперыі. Это што ўвогуле? Это як? То есть ты плюеш у твар Юстыніяну, які сядзіць у Канстантынополі, у твар усёй усходняй рымскай традыцыі, якая, ну, сапраўды, якая з'яўляецца спадчыннікам рымскай імперыі. Ты гаворыш, што не з'яўляешся, выбачайце, вось астготы, яны крутыя. Вось гэтыя чалавечкі, якія, ну, вось там на армію налягалі са сваім астгоцкім правам, вось яны сапраўды захапілі, малайцы, яны рымляне. А вы, ну вы там нейкія грэкі, выбачайце. Это што ўвогуле такое? Выбачай, Велізары. Але нават страшна не гэта, страшна тое, што ён прыняў сам карону, што ён стаў імператарам. Ну, зараз у грамадстве сучасным, дзе тытулы, ну, ніяк не ўплываюць, больш уплывае, ну, такая рэальная моц, грошы, дзе прэстыж, так, ён важны, але не ў такой меры, як, ну, у той жа позняй антычнасці. Зараз тытулы, ну, яны... Вось, калі мы чуем слова «тытул», мы разумеем, што гэта, ну, тытул, што гэта не зусім нешта рэальнае, што гэта, ну, такая прыгожая назвачка. Але тады слова «тытул» азначала сапраўды прэстыж, азначала ўладу, нават не тое, якая прылагалася за гэтым тытулам, а толькі таму, што гэта тытул, ты ўжо быў круты. Вось, калі ты, ну, слова «імператар», ну, прыкольна. Я, вось... Ведаеце, я ў 20 стагоддзі ствару цэнтральную афрыканскую імперыю. Я буду імператарам. Вельмі прэстыжна. Але тады слова «імператар» вызначала уладара, ну, свету літаральна, уладара рэгіёна, уладара кантынента. Вось са спасылка на тую самую рымскую імперыю. А спасылкай тое, што ты ёсць спадчыннік Рыма, што ты ёсць уладар, што ты ёсць базілеус. Ну, з грэцкай, ну, літаральна перакладаецца як уладар, які валодае. Вось, што значыла слова «імператар»? Не проста некае там слова з 9 літар. Не, гэта менавіта значыла, што ты ёсць уладар, што ў цябе ёсць улада і што ты палітычны важны чалавек. І вось, калі Велізарый прыняў гэты тытул імператара, ён таксама і пасягнуў на аўтарытэт Юстыніяна, бо ён таксама быў імператарам. Так, ну дзесьці там было ў 4-м, у 5-м стагоддзі, што вось былі дзве імперыі, але все разумелі, што насамрэч імперыя ёсць адна, а іншыя кіруюць германцы. Але зараз Велізарый прыйшоў і, ну, сапраўды сказаў, я імператар. Я імператар са сталіцай у Рыме, і я імператар астготаў і ўсёй заходняй рымскай імперыі. А гэта што? Это что значит? Убачайце. Под юрысдыкцыяй заходняй рымскай імперыі ёсць паўночная Афрыка і Далмацыя, што і зараз тэрыторыі усходняй рымскай імперыі. Ён таксама ішоў і на тэрыторыі пасягае, якія прыкладаюцца за гэтым тытулам. Убачайце, ну гэта літаральна нейкі здраднік радзіме. Ну ладно, калі там нармалёвыя людзі, яны могуць падумаць, выбачыць, што так, ладно, Велізарый, гэта было прыкольна, але ж, калі ласка, я тут перапужаўся, што ты тут супраць мяне плёткі пляцеш, але мы ведаем, што ты чалавек нармалёвы, што ты такім не займаешся, і што ты проста зрабіў гэта дзеля ваеннай хітрасці, і што ты маладзец увогуле, войскі збярог, ідзі там з персамі ваюй. Але, ну,
это былі не зусім, так бы мовіць, нармальныя людзі, гэта былі, ну, не пабоюся гэтага слова, візантыйцы. Ну, то есть людзі, якія сапраўды маніторылі кожны рух у гэтай палітыцы, кожнае слово, кожнае дзеянне. Яны за гэтым сачылі і прагназавалі, і рабілі нешта ў адказ. Вось гэта візантыйшчына снова спрацавала, снова закруцілася. І вось калі Феадора ўбачыла, што Велізарый гэта зрабіў, яна адразу пабачыла ў гэтым вялікую пагрозу для імперыі. Яна, ну, пабачыла, яна ведала, што тытул магістра мілітума это, ну, другі, ну, але калі з Феадорай, то трэці самы ўплывовы чалавек у імперыі. А гэтага дапусціць нельга. Трэба, каб заўсёды ўсе былі вось пад Юстынянам і пада мной, што галоўнае, пад Феадорай. Але калі ён зараз тут прымае, тут што-то пасягае, тут што-то пляце супраць Юстыняна, нельга. Фу-фу-фу. Велізарый не рабі так. Ну, ладно, Велізарый выбачыўся, але Феадора было ўсё роўна. Яна бачыла ў гэтым пагрозу, бачыла ў гэтым небяспечнасць ваеннага мяцяжа і, ну, грамадзянскай вайны, паўнамаштабнай у імперыі. І таму Велізарый тады неяк аднеківаўся, пайшоў да персу, неяк там з Юстынянам паразмаўляў, Юстынян паразмаўляў з Феадорай, неяк усё абышлося. Але зараз, вось сапраўды, плады гэтага вырашэння, тое, што ён прыняў карону, яны зараз прабіваюцца. І Велізарый, ён попадае ў, ну, люцейшую апалу ад Феадоры. Яна проста яго так зніжае. Вось, яна гаворыць, што да ты, здраднік Рыма, ўсё тое, што ты рабіў, усе тыя галоўныя годы, якія ты правёў, усе тыя разы, і калі ты ішоў паміж жыццём і смерцю, яны няважны. Ты, всё, гэта быў твой план, план здрадзіць Рыму, план здрадзіць Юстыняну і мне. Ты нядобры. Мы ў цябе канфіскуем усю твою маёмасць, усе твае вілы, ўсё гэта мы канфіскуем. І, ну, ідзі-ка ты, Велізарый, калі ласка, ў ссылку. Там у нейкую там Мезію на тэрыторыі сучаснай Балгарыі. Ідзі вырошчвай капустку. Ну вось, гэта і быў кошт прыняцця тытула заходняй рымскай імперыі, кошт візантыйчны, што, не пабаюся гэтага, самы найвялікшы генерал у гісторыі ўсходняй рымскай імперыі, нават у гісторыі ўсёй рымскай імперыі, які сапраўды ён заслугоўвае сваё месца між такімі людзьмі, як Александр Македонскі, як Наполеон. Ён заслугоўвае гэта сваім ваенным талентам, ваенным геніем, які быў сапраўды адданы рымскай ідэі, адданы ідэі аб экспансіі і аб рэстаўрацыі рымскай імперыі. Ён паклаў, ну, сваё жыццё, ён кіраваў жыццём салдат, каб гэта ажыццявіць. Вось гэта і была яго адплата. Тое, што ён папаў у апалу ад Феадоры. І гэта, ну, разумееце, што гэта не віна Велізарыя. Гэта віна сістэмы, у якой ён жыў, сістэмы візантыйчнай, сістэмы гэтай палітыцы. Вось хто быў адказны за такую несправядлівую адплату. Ну, а што гэта значыла для генерала канфіскацыя маёмасці? Скавалі частку, канешне, у Велізарыя ўсё яшчэ былі грошы, каб здабыць хлеб штодзённы. Але ж, ну, які быў уплыў гэтага? Калі ён згубіў сваю маёмасць, ён згубіў фінансы. А калі ён згубіў фінансы, то ён згубіў кліентэлу. Гэта у рымскай сістэме мадэль узаемадзеяння між патронамі, ну, між людзьмі, якія фінансавалі, і іх кліентамі. Ну, людзі, якія атрымлівалі фінансаванне, якія выконвалі волю тых, хто іх фінансаваў. То есть, вось гэтай сувязі фінансаў, якія пастаўлялі Велізарыю, вось ланцужкі паставак, у яго ўсё ж такі былі нейкія частныя кантракты з нейкімі багатымі людзьмі. Вось усё гэта, што яму давала, ну, палітычную вагу таксама, дзякуючы якой ён рэдка лишь карыстаўся, каб выбіць, напрыклад, больш фінансавання войскам, каб менш людзей гібла. Вось уся гэтая сістэма, якую ён будаваў крывёй і потам, яна зараз знікла за недаверу Феадоры. Ён таксама ўжо актыўна ніяк не камандуе ніякімі вайскамі. Афіцыйна ён яшчэ займаў нейкія пасады, але фактычна ён ужо, ну, не кіраваў арміяй. Ён не заведваў ніякімі паўкамі, ніякімі войскамі, ён не будзе ўжо там весці актыўныя кампаніі ў гэты перыяд. Яго адстранілі ад гэтага, адсунулі, казалі, што выбачалі, мы табе не давяраем. Як гэта ўспрыняў сам Велізарый? Для яго гэта было прыніжэннем, публічным прыніжэннем.
Бо ўсе ведалі, хто ён сапраўды такі, якія прыярытэты мае, якія мэты мае, і што ён не плануе ніяк пайсці, але ж нават Феадора гэта, мабыць, ведала, але яна гэта зрабіла. А Велізарый ніяк не адрэагаваў. Ён разумеў, што гэта несправядліва, усе разумелі, што гэта несправядліва, але ж ён маўчаў. Гэта нейкая сумесь між воінскай дысцыплінай і асабістай гаркатой Велізарыя. Бо ён разумеў, што гэта менавіта ён быў чалавек, які ўвесь гэты час трымаў Рым, што менавіта ён прынёс Рыму столькі перамогаў, колькі раз ён ратаваў Рым. Але зараз яму гэта не дазволіць зрабіць. Яму кажа, што выбачай, ты здраднік радзіме. Здраднік радзіме. Велізарый. Ён разумеў, што калі прыйдзе небяспека, то яго, мабыць, возьмуць, але могуць і не ўзяць, і расплата за гэта будзе вялікай. Ён маўчаў. Вось як яго рэакцыю апісвае Пракопій Кісарыйскі. І Велізарый трываў усё, і крыўда ад сваёй жонкі, і напады ад той Васілісы Феадоры. Больш рабскі трываў, чым належала мужчыну. Ён не рабіў нічога, ні каб абараніцца, ні каб сысці, але, нібы страціўшы ўсё сваё, добраахвотна нёс жыццё, стрымлюючы гнеў і ператвараючы сваё слова ў нямое. Ён маўчаў. Ён ніяк не супраціўляўся, яго не было ніякай рэакцыі на гэта. Не. Бо рэакцыю ў такіх абставінах азначала б смерць для Велізарыя, літаральна. Феадора б не пашкадавала Велізарыя, яна б не азірнулася на тое, што яны там былі сябрамі з Юстыніянам, што там Велізарый столькі вялікага зрабіў для Рыму. Не, яна разумела, што Велізарый гэта ўвесь час быў як інструмент. І калі інструмент можа патэнцыяльна абярнуцца супраць цябе, то яго трэба схаваць. І калі ён абернецца, а ў гэтых абставінах, калі Велізарый так агрызнецца, калі ён кажа, што не, несправядліва, вось калі абернецца супраць цябе гэты інструмент, гэтая пешка, то яе трэба разбурыць, яе трэба забіць, каб яна больш нічога дрэннага не зрабіла. Велізарый гэта разумеў, і яго быў гнеў, было адчуванне несправядлівасці. Ён разумеў, што гэта вельмі несправядлівая адплата яму, адплата яго гонару, адплата яго дзеянням, што ён зрабіў Рыму. Гнеў быў вялікі, але ж ён яго трымаў. Яму ў гэтым дапамагала яго жонка Антаніна, якая была сяброўка Феадоры, і яна разумела, што вось калі Велізарый зараз штосьці кажа, то гэта можа абярнуцца для самога Велізарыя фатальна. Таму Велізарый стрымаўся і прыняў сваю ссылку, прыняў той факт, што ён зараз у неміласці, прыняў той факт, што зараз ім абышліся вельмі несправядліва. Ён гэта ўсё прыняў і пайшоў у ссылку. І ў той ссылцы ён, як і Дыяклетыян, пачаў вырошчваць капустку і наблізіўся да мары, якая, мабыць, яго была проста быць на вілле з сям'ёю, вырошчваць капустку і ні аб чым не клапаціцца, вывучаць філасофію, якой ён той час заняўся, назіраць за прыгажосцю прыроды, ландшафту, якім ён жыве, проста спакойна весці жыццё. Адстаўка гвалтоўная, але ж рана ці позна яна павінна была прыйсці. Ён разумеў, што яго жыццё можа скончыцца двумя варыянтамі: або на поле бітвы, або вось у міры у адстаўцы. І нават ён прыняў тое, што з ім абышліся несправядліва, тое, што яго імя так было перагорнута ў сацыяльным свеце. Як казалі стоікі, якраз філосафы Рыма, слава гэта ўвогуле нішто, бо слава, як і цела фізічнае, смяротная, але яна нічога не прыносіць карыснага. Ведаюць цябе людзі: о, прыкольна, вось ты ідзеш, цябе гавораць: о, які добры чалавек, цудоўна. Але ж гэта сапраўды нікога не накорміць, нікому не дапаможа, проста людзі вызнаюць. Гэта зараз магчыма славу там манетызировать, там
кажа, што вось, записывайтеся на мои курсы, калі ласка, я вас научу, як стаць самым найвялікшым генералам у рымскай гісторыі ўсяго за 6 месяцаў. Вось слава і што людзі ведаюць, гэта, нічога не значыць. Але значыць твае дзеянні, значыць тое, што ты ўжо зрабіў. Значыць тое, якія ў цябе прыярытэты і да якіх дзеянняў і вынікаў яны правядуць. І вось Велізарый, ён зрабіў шмат для Рыма. Ён ужо ратаваў Рым ад персаў, ад славянаў, ад гуннаў. Ён абараніў гонар імперыі. Ён прынёс у імперыю назад Паўночную Афрыку і Італію. Ён абараніў імперыю ад персаў пры Дарыі і пры Іерусаліме. Ён вярнуў імперыі Лацыку. Ён ужо зрабіў шмат таго, што належыць зрабіць. Ён зрабіў тое, што было патрэбна яго сітуацыі. Ён шкадаваў жыццё ваяроў. Яго перамогі не былі крывавымі. Ён разумеў кошт жыцця. Таму ўсе яго дзеянні, якія ён зрабіў, іх вынікі, не публічныя, але вынікі гэтых дзеянняў прамыя, што ў Рым засталась правінцыя, што вось гэты салдат застаўся жывы. Вось і гэта і ёсць рэзультаты яго ўзнагарода. Ні слава, ні добрае імя, ні павага ад Феадора і Юстыніяна, але менавіта вось гэта і ёсць вынік, гэта і ёсць узнагарода і рэзультат, які ён заслужыў. Але у Чумы была свая платформа, на якую яна сышла ўжо ў усходнерымскую імперыю. Была нейкая падрыхтоўка да яе падыхода, бо бяда не прыходзіць ніколі адна, і за некалькі гадоў да Чумы, у 536 годзе, дзесьці ў Ісландыі, або на тэрыторыі Інданезіі сучаснай, або дзесьці ў Цэнтральнай Амерыцы выбухнулі адразу пару вулканаў вельмі вялікай моцы. І суадносную атмасферу яны выбрасілі шмат пеплу. А гэта значыць, што яны закрылі гэты пепел, і ён закрыў сабой сонейка, значыцца, менш на землю трапляла сонечнай радыяцыі, і сонечнае святла, і значыцца, земля менш награвалася, і ўвогуле тэмпература яна была менш. І што менш? Нам зараз некаторыя лічаць, што наадварот было б лепш, калі б на пару градусаў атмасфера ў ўсёй зямлі пахаладала. Але ж тады, уявіце сябе, вы жыта, вам прыкольна расці пры умоўным дыяпазоне тэмператур. Вось вы звыкліся да мінімальнай максімальнай амплітуды. У вас ужо ўстаноўлены нейкі рэжым, вы ведаеце, што вось так, тут дзесьці будзе ў гэтым перыядзе 15 градусаў па Цельсію, тут 25, тут мяне сажнуць. Добра. Але ўявіце, што нават упала ўся тэмпература на 2 градуса. Уся абсалютна. І ўзімку, і ўлетку, весну, і восень, уся. Вось вы жыта, як вы будзеце ўвогуле расці? Здаецца, калі паглядзець з нашай кропкі гледжання, беларусаў, то вось жывем у Беларусі. У нас тут халодна, клімат у нас ніяк тут нейкі там Анатоліі, або Грэцыі, або ў Егіпце, адкуль пастаўлялася жыта ў усходнерымскую імперыю. Але ў нас таксама расце жыта, і вось, расце жыта. Яно, адрозніваецца ад таго жыта, якое расла там, таму што яно, па-першае, селекцыённае, па-другое, яно спецыяльна марозастойкае, каб калі штосьці здарылася, яно ўсё не пагібла. І па-трэцяе, у нас зараз ёсць тэхналогіі, пестыцыды ўсякія, удабрэнні, каб гэта ўсё расло, шмат расло і карміла шматмільённую краіну. Таксама, калі там штосьці здарыцца, пахаладае, мы кажам, ура, нарэшце, пахаладала. І па-другое, мы зразумеем, мы пачнем адразу ж засеваць, вось выкарчоўваць лясы, засеваць усё, нават калі б штосьці здарыцца, то у нас засталась, хаця б дробязь ураджая, які ўжо селекцыянаваны, які ўжо спецыяльна мадыфікаваны, які магчыма пракарміць Беларусь. І нават калі гэта здарыцца, то мы можам там з Беларусі нават па ніякім невядомым там ультра-мега форс-мажорам у нас жыта не будзе, то мы можам яго літаральна імпартыраваць з нейкай іншай багатам жытай краіны. Або ўвогуле таксама зноў жа. У нас ёсць бульбачка цудоўная. Але тады ва ўсходнерымскай імперыі
Па-першае, гэта ж якія краі? Вось, магчыма, зараз у Сакартвела прыехаць у Грузіі, там, як гавораць людзі, палку воткнеш і тая цвіце, таму што ўсё людзі прывыклі, што ўсё нармалёва родзіць. Не трэба ніяк клапаціцца. Вось культура земляробства тады, гэта не зараз культура земляробства, напрыклад, на дачы. То есть, калі ты на дачы клапоціся, каб кожны вось твой агурчык, памідорчык вырас, то тады проста жыта кінуў, пайшоў далей, жыта кінуў, і ты гэтым наесці, нават трошкі застанецца. І ў тебе няма ўвогуле ніякай задачы, а можа мне трэба штосьці там на гандаль адправіць, можа мне там тыпу штосьці закансервіраваць. Не трэба, проста засеяў, сабраў, пакушаў, зіму перажыў, ну як перажыў, зіма там, ну ведаеце, які там зіму Сярэдземнамор'і, таму нармалёва перажыў. Вось пакуль зіма была, ты мандарынкі еў нейкія, ну прыкольна. Але калі вось тэмпература падае, то ты не засяваў. Ну ты засяваў дрэнна, што большая частка не ўзышла, і ты думаеш, а што рабіць? Ёкар, а што рабіць? Жыта мала, есці трэба, а яшчэ ж трэба засяваць, значыцца, болей, каб болей узышло. А адкуль жыта ўзяць? Вось, адкуль гэтыя зернічкі ўзяць? З Егіпта павінен быў прыйсці карабль з жытам, а в Егіпце таксама адказваць, выбачайце, нешта год халодны выдаўся, таму у нас таксама дрэнна родзіць, ва ўсіх дрэнна родзіць. І яшчэ гандлёвыя сувязі не наладжаныя. Абсалютна. То есть, калі б было вядома, што трэба падрыхтавацца, трэба там больш засяваць, каб больш узышло, каб мы выжылі і перажылі гэтае пахаладанне, то магчыма было б абысці гэта ўсё, але ж убачайце. Адкуль звычайны жыхар усходняй рымскай імперыі мог ведаць, што там дзесьці ў Ісландыі або ў цэнтральнай Амерыцы выбухне вулкан? Як бы ён казаў, што выбачай, вулкан, які я ведаю, гэта вось магу суседа Васількі на Этны, і таксама, здаецца, бог у вось гэтай міфалогіі паганцаў, таму не ўбачаю, як гэта можа ўплываць на маё жыта. Я заўсёды сапаў, я заўсёды атрымоўваў, я заўсёды еў сытна. Што ты мне распавядаеш? Ну і вось таму гэтае пахаладанне менавіта так крытычна і так фатальна адлюстравалася на ўсёй гаспадарцы, таму што імпарта, зноў жа, гандлёвых сувязяў такіх моцных не было, ды з кім ты будзеш гандляваць? Германцы, выбачайце, германцы таксама страдаюць ад гэтага пахаладання, самі амаль што спрабуюць выжыць. Это у вас, это вы імпера, у вас амбары, у вас там нейкія там экстранныя рэзервы. У ўсіх вакол вас, у іх або няма нічога, што гандляваць, або сасаніды, які кажуць, што выбачай, Рым, мы што табе жыта будзем прадаваць, ты ж Рым. Як бы все мои нармалёвыя браткі Рыму жыта не прадаюць. Таму таму менавіта з-за гэтых фактараў, што людзі не ведалі, што адбудзецца, што імпарт быў неналаджаны жыта і харчовых прадуктаў, і што не было тэхналогіі і ніякага досведу спраўлення з гэтымі ўсімі справамі, калі наступе такая крызісная сітуацыя ў сельскай гаспадарцы. Ну, не было досведу. Проста, калі ў цябе крызіс, то ты галадаеш, а ніяк іншага мы не ўмеем і не спрабавалі. Нават такое невялікае пахаладанне, яно адлюстроўваецца на ураджаі, соответственно, на прыбытку ежы. Ежы становіцца менш, бо не ўся вырасла, большая частка ежы не вырасла. І пачаўся голад, пачаўся нейкі мор, які і аслабіў імунітэт грамадзян перад надыходам чумы. Гэта было ў 536 годзе, і яго некаторыя гісторыкі называюць самым горшым годам у гісторыі. Сучаснікі пісалі, што сонца свяціла быццам бы луна, без цяпла. І вось уявіце, вы сялянін, вы не елі ўжо шмат дзён, там харчуйцеся нейкімі дамашнімі жывёламі, нейкімі дробязямі ад таго ўраджая, які вы звыкліся есці. І зараз вось, пасля пару гадоў адыходзіць новы страшэнны вораг, чума. У вас імунітэт слабы, бо вы слаба харчуецеся, і у вас арганізм ён аслабівае. І чума, яна ўжо падыходзіць на такую, на гатовую глебу, і таму вось яе такі размах, яе маштабы былі такія вялікія, вось таму за яе пагібла чвэрць насельніцтва Канстантынополя і таксама вялікая частка насельніцтва ўсёй усходняй рымскай імперыі. І вось, што можа змяніцца? Трупы знаходзяцца ў сценах, пад полам закапаныя вашы сябры і ваша бабушка. Ось
там сыходзіце на агародзе, дзе калісьці раслі там агурчыкі, баклажанчыкі, капустка, зараз там ляжыць ваш брат. Што рабіць? Вы перахварэлі, але якое цяпер гэта жыццё? Кожны дзень вас суправаджаюць галюцынацыі. І гэта ўжо не галюцынацыя ад хваробы, але тое, што засталося. Ад того, што вы ўбачылі. Ад масавых смерцяў. Ад усёй гэтай апакаліптычнай атмасферы. Вы бачылі, як людзі забіваюць самі сябе, якія не здолелі гэта ўсё перанесці. Здаецца, Рым паў, цэнтурыён. Ужо не ад мяча, не ад гуннаў, не ад персаў, але ад чумы. Але, здаецца, у такім апакаліпсісе здараецца нешта неверагоднае, нейкі літаральна цуд. Юстыніян пасля месяцаў ляжання ў ложку ў коме устае. Ура! Цуд! Імператар жывы! Але у якім стане ён застае сваю імперыю? Імперыя разбурана чумой. Палітычная вага ніжэйшая за ўвесь час. Чума цалкам выкасіла імперыю. І, здавалася, трэба зараз пачынаць нейкія гуманітарныя праграмы па рэабілітацыі імперыі, зноў там увадзіць гандаль. Але ж, адкуль на гэта ўзяць грошы? У нас же была вось вялікая, у нас павінна быць вялікая, прикольная казна ўсходняга Рыма, дзе там мы там плацілі гуннам там дзесяткі тонн золата. Опа, давайте зазірнем, а там што там засталося? Там нічога не засталося. А куды? Справа ў тым, што Юстыніян сваімі кампаніямі, сваімі велічэзнымі будаўніцтвамі цудаў света, якая Сафія, сваімі палітычнымі гульнямі і, сваёй марай аб Рыме, ён так знясіліў казну, што ў момант, калі яна была сапраўды патрэбная, у момант, калі трэба было восстанаўліваць шкоду ад чумы, яе ўжо не было. Няма грошаў. Вось гэта велічэзная казна імперыі, яна знікла, яе больш няма. Яна вось у Аі Сафіі, якой зараз ніхто не служыць, бо частка святароў памерла, а прыхаджане валяюцца дома. Яна вось у Італіі засталася. Ці яна была дана персам у расплату за мір. Вось, што рабіць? Ладно, здараецца. Гандаль, усё выправіць. Што ў нас там на палітычным фронце? Давайте ўжо далей на захад глядзець. Так, Італію, здаецца, Паўночную Афрыку абаранілі, зараз трэба там гэта у Іспанію ісці, а потым у Галлію і ў Брытанію, яны нам сваімі падаткамі усю нам шкоду назад адплоціць. Але ж Італія, дарэчы, што з Італіяй? Мы ж гэтых аздготаў перамаглі, да? Але падчас чумы у Італіі зноў жа рушыцца ураджай, у Італіі людзям нічога няма есці, палітычная нестабільнасць паўстае. Італьянцы зноў успамінаюць, што вось калісьці мы ж былі пад такімі людзьмі як готы, і пад імі чумы не было. Пад імі нам было хоць штосьці магчыма есці. А што зараз гэтай рымляне? Рымляне прыйшлі, мы захварэлі чумой. Усё разумела, усе беды ад рымлян. Давайте, мы зноў хацім правесці рэферэндум і стаць готамі. І таму крэпасці, якія Велізарый браў ваенным геніем, тактыкай, асадай, яны пераходзяць адна за адной пад уладу аздготаў. Стаецца ж ужо фармальна распушчанай такой карпорацыі аздготы УАО, але ж яна зноў жа паўстае, здаецца, ніадкуль, але зноў жа з'яўляецца каралеўства аздготаў, і яно зноў жа захапляе свае былыя тэрыторыі. І таму Юстыніян, ён кліча Велізарыя, таго самага, якога там Феадора амаль што знізіла да статуса раба у чыстках пры чуме. Вось, Велізарый прыходзіць да Юстыніяна і атрымоўвае з сабой паручэнне і наказ ісці ў Італію, але якія, дарэчы, яго рэсурсы былі. Здаецца ж, Юстыніян, ён павінен быў засвоіць урок, што Велізарый ён круты, але ж яму трэба нейкія рэсурсы. Любому чалавеку трэба рэсурсы, каб нешта спраўджваць. І вось, Велізарый прыплывае, яго з сабой 4000 салдат.
Не, ну пачакайце, гэта ўвогуле ніяк немагчыма. Ён 7,5 тысячамі амаль што проста паўднёвую Італію захапіў. І вось вы яму зараз даеце 4000 салдат, каб ён зноў усю Італію? Зноў жа ён сізіф нейкі. Ён зноў жа прыплывае ў Сіцылію кудысьці, ён калі прыплываў 7 гадоў назад. Зноў жа коціць гэты булыжнік рымскай славы наверх на Уравенну. І зноў жа яму трэба ўсё рабіць спачатку. Усе яго намаганні, уся кроў, якая была пралітая, усе часы, у якім ён рызыкаваў сваім жыццём і аддаваў жыццё сваіх ваяроў, вось усе гэтыя разы яны зараз нічога не каштуюць, бо ўся Італія, яна зноў жа падаст готамі, як і была 7 гадоў таму. Ну, добра, Велізарый нешта пачынае рабіць, але ж і тут зноў жа праблемы. Камандаванне раздроблена. Зноў ж, такая ж самая праблема, як і была у першай кампаніі з астготамі, калі там Нарсес прыйшоў, Ян там плёткі всякія муцілі супраць Велізара і каліцыі будавалі, зноў жа яно тут і з'яўляецца. Зноў жа нейкая раздробленасць камандавання, няма ніякай адзінасці, няма ніякай каардынацыі руху, вось ты яшчэ 4000 чалавек, яны зноў жа яшчэ яны меней падзеленыя, яны яшчэ меней баяздольныя. А готы адзіныя. Готы маюць нармалёвую мэту назад забраць тое, што іх забралі рымляне. Яны выконваюць гэтую мэту. Але ж рымляне, што там з салдатамі ў рымлян? Ім не плацілі некага прыбытку, ось у апошнія некалькі, пару гадоў, бо выбачайце, у нас у Канстантынополі чума, у нас грошаў няма. Грошаў нет, але вы трымайцеся. У войску мараль маленькая, ось увогуле на ўнізе недзе, на дне, бо грошаў не плоціць. Войскі самі перахварэлі. Яны ўжо разумеюць, што вось, выбачайце, у мяне сябра Васілька, ён тут быў 7 гадоў назад, і вось гэтую ж крэпасць таксама з Велізараем браў. Выбачайце, а ці няма гарантыі, што мы тую ж самую крэпасць і ў 3-й раз будзем браць, і ў 4-й, і ў 5-й. Вось, тое, што мы зараз бярэм гэтую Італію ў другі раз, значыцца, што Рым яе не здолеў абараніць. А калі ён не здолеў абараніць яе тады, то ці здольны ён абараніць яе зараз? І калі ён не здольны абараніць, то навошта мы ўвогуле захапляем тое, што мы не зможам абараніць? Сапраўды, Велізарый ён не можа абараніць, бо з тымі 4000 салдат, яшчэ з падзеленым камандаваннем, яму ўсё яшчэ трэба заставляць гарнізоны ў гарадах, ісці далей, і вось гэтыя яго войскі арыфметычна змяншаюцца. І што рабіць у гэтай сітуацыі? Кампанія правальная. Велізарый там зноў жа змагаецца, абараняе Рым, ён ужо яго абараняў, ён яшчэ раз абараняе, а астготы яны адзіныя, жывоцікі поўныя, але ж, а што ў рымлян? Рымлян грошаў няма, таму, значыць, трэба штосьці на зямлі здабываць, але ж зямлю ніхто не пахаў, бо ўсе ў Італіі таксама дома валяліся з гарачкай. Таму палі пустыя, жыта няма, мукі няма, хлеба няма. Што рабіць? Нічога не рабіць атрымоўваецца. Рымляне без правадыроў сварыліся між сабой, а готы, якія дзейнічалі за адну мэту, яны змагаліся супраць рымлян. Дзякуючы гэтаму Італія цалкам зноў гоцкая. Кампанія для рымлян цалкам правальная. Нават быў задакументаваны адзін выпадак, калі 3 рымскіх камандыра падышлі да адчыненай крэпасці готаў. Здаецца, ура, нарэшце штосьці, падарунак лёсу. Але яны трымаліся перад тым, як туды ўвайсці, яны сварыліся між сабой. Хто якую дабычу атрымае? У каго будзе які адсотак здабытку? І вось іх войскі стаялі, яны сварыліся між сабой, яны говорили: "Нет, вось ты, Васілька, ты атрымаеш не палову, як хочаш, але чвэрціну, я атрымаю траціну, ён там нешта яшчэ атрымае. Не, няправільна ты, дядя Феадорович, робіш, трэба вось дзяліць вось так вось". І вось калі яны сварыліся, там 10 гадзіна, 2,
некалькі гадзін прайшло, і готы яны пад гэтую справу хуценька зноў жа ў крэпасць завялі гарнізон, і яна ўжо не была адчыненай. Яе трэба саджаць, і з-за нейкіх там, пачайце, сварак ад дзялёжкі здабытку рымляне ўпусцілі крэпасць. І гэта быў толькі сімптом. Сапраўдная хвароба была ў неадзінстве арміі, у адсутнасці маралі, у недаплачванні жалвання ваярам і ў тым, што зноў жа адчуваннем бессэнсоўнасці ўсяго гэтага. І таму Велізарыя адзываць зноў у Рымскую імперыю. Але віна за няўдачу ў кампаніі ляжыць не на нём, але ў абставінах і ў адсутнасці рэсурсу. Бо Велізарый так, ён рабіў цуды, ён як там Нео і ўзварачваўся там ад нейкіх там аздгодскіх кантынгентаў, ад вандалаў, вось так зробіць, опа, з карабля абстраляць, але ж, гэта эксплуатаваць нельга. Нельга з 4000 салдатамі перадолець, ўжо адзіную і магутную аздгодскую армію, калі твая армія цалкам раздрабленая і ў камандаванні, і ў саміх салдатах. Таму тое, за што Велізары змагаўся 5 доўгіх гадоў, яно знікла. І магчыма прыйсці да такога выніка, што Рым пасля чумы, а ці гэта той самы Рым, той самы Рым вялікі з Аўгустам, з Цэзарам, з ідэяй аб імперію сіне з хлебамі і відовішчамі, ці гэта ўжо той самы, або ўжо гэта нешта іншае, нешта ўжо такое маленькае, абарончае, што змагаецца не жыць раскошна, жыць шыкарна, не, яно змагаецца выжыць. Мара аб Рыме, якой быў натхнёны Юстыніан, за якой ён якраз і пачаў гэтую рэканкісту Сярэдземнамор'я, якой быў натхнёны, калі будаваў Айя Софію, калі вяртаў Рыму Паўночную Афрыку і Італію. Яна, здаецца, памірае ў гэтай чуме, у гарнізонах салдат, якія паміраюць ад, зноў жа, наступлення готаў. Яна памірае, калі гандаль супыняецца. Ужо, здаецца, гэтай мары няма. Няма той рэчы, якая магла б натхняць, бо ўжо няма той рэчы, якая б магла спраўдзіць гэту мару. Няма Рымскай імперыі. Засталася нейкая іншая фармацыя, здаецца. Нешта ўжо іншае. Гэта не Рым. Здаецца, што ўлада ў рымлян дайшла ўжо да такой небяспецы, што народ ужо не павінен называцца рымлянамі. Так пісаў Пракопій Кісарыйскі аб гэтай эпохі. Вось гэты нейкі цягнік ідэі, цягнік мары, цягнік фантазіі, цягнік натхнення, які рымскі імчаўся далей у светлую будучыню, у будучыню з адзіным Рымам, з устаноўленым Рымам. Ён вось так разагнаўся, і тут вось ён урэзаўся ў нейкі мур разбурэння, у мур з чумой і ў мур новага света, які ўжо да Рыма неміласцівы. Што рабіць зараз? Добра, хоць Паўночная Афрыка, яна засталася пад рымлянамі. З Афрыкі, там, з нейкі там Сахары, ніхто не прыйдзе там і яе не захопіць. Нейкія вандалы праз Афрыку ўжо зноў жа не прыйдуць. А готы, балюча, але ж, стараецца. Таму Юстыніан натрахваецца, зноў жа зносіць сябе жахі, чумы і гаркату паразы. Юстыніан разумее, што зараз трэба нешта рабіць, і рабіць не проста на ўдачы, на лёсу, як да гэтага было з Велізарыем, але трэба рабіць усердна і крапатліва. Трэба рабіць з нармальнымі рэсурсамі. Трэба не спадзявацца, што да ён жа геній, ён сам усё зробіць. Не. Трэба самому ўсё рабіць і рабіць максімалёва якасна. Па-першае, трэба зладзіць паток грошаў і неяк расшатаць імперыю пасля накаўта ад чумы. Успамінаем, якая ў нас зараз эканоміка. Эканоміка зараз аграрная,
а палі ніхто даўно не спахаў. Значыць, трэба гэта неяк перазапусціць, трэба зноў жа сялян паставіць на палі, казаць працуйце і давайце мне, калі ласка, прыбытачак. Юстыніян гэта як неяк робіць, падаткі зноў жа ідуць у казну, а гэта значыць з'яўляюцца нейкія грошы. Таксама Юстыніян неяк раскачвае гандаль, і ён пачынаецца. Яшчэ падаткі, грошы, крута. Таму вось за гэтай працы Юстыніян ён нармалізуе, стабілізуе поток грошаў у казну імперыі. І ўжо на гэтай грошы Юстыніян плануе свае далейшыя праекты. І зараз Юстыніян гэта ўсё робіць крапатліва. Не проста, а і вось у мяне ёсць геніальны чалавек. Не, ён гэта робіць так, з дапаможнікамі, але ж ён разумее, што трэба зараз рабіць, не спадзяваючыся на ўдачу. І ён працуе шмат, працуе дзень і ноч, і пра яго гавораць як чалавек-імператар, які ніколі не спіць. Бо ён разумее, што каб вырашыць нейкую праблему, трэба ёй максімальна аддацца і аддаць ёй максімальна сваіх моцаў, каб яе сапраўды вырашыць. І не трэба, зноў жа, спадзявацца на нейкі цуд. Юстыніян у палітыцы таксама робіць добрыя крокі. Ён украпляе межы супраць персаў. Ужо не будзе нейкага прарыву ад Хусрова Анушырвана, які будзе зноў жа троліць рымлян, купацца ў Серадземнамор'і і Антыёхію лепшую будаваць у сваёй Персіі. Не, зноў такога ніколі не паўтарыцца. Ніколі зноў. Ён украпляе межы, будуе крэпасці, выстрайвае нармальныя франты і лініі абароны, каб не было ніякага прарыву з боку персаў. Таксама ў унутранай палітыцы ён праводзіць рэформы і стабілізацыю пасля чумнога крызіса. Бо імперыю ўсё яшчэ раздзірае раскол паміж праваслаўнымі і манфізітамі, які з'явіўся падчас Халкідонскага Уселенскага сабора, у якім было пастаноўлена, што ў Хрыста ёсць дзве прыроды, але ў адным чалавеку. Далей будзе, на гэтым стріме не будзе падрабязна распавядацца пра хрысталогію, пра вынікі гэтага сабора, гэта будзе ў іншым стріме, які выйдзе пазней, але ж варта адзначыць, што вось гэтае пастанаўленне, яно, трошкі не раскалола царкву, але аддзяліла ад яе некаторых людзей, якія не згаджаліся з гэтым пастанаўленнем. Сярод іх былі тыя людзі, якія лічылі, што не, у Хрыста ёсць толькі адна прырода. Былі тыя, хто лічылі, што прырода Хрыста яна цалкам чалавецкая, былі тыя, хто лічылі, што прырода Хрыста яна цалкам боская, і былі тыя, што лічылі, што прырода Хрыста яна адна, і гэта нейкі мікс паміж прыродай боскай і прыродай чалавецкай. Вось такая дзесьці такая сумяшчоная прырода. Але у афіцыйнай дактрыне царквы было пастаноўлена, што у Хрыста дзве прыроды, і боская, і чалавецкая, але ў адным Хрысце. І таму вось усе гэтыя лагеры, манафізіты, праваслаўныя, хрысціяне халкідонскія, хрысціяне да Халкідон, яны дзеляць між сабою палітыку, і вакол іх зноў жа дэмы, нейкія фракцыі, яны варожаць між сабой. І калі паміж імі гэтыя тэалагічныя споры вырашыць, то і нейкага палітычнага трэння паміж імі не будзе. Таму задача у Юстыніяна стаіць такая. Трэба вось гэтыя два, на дадзены момант, галоўных такіх супрацоўнічых лагера, вось, лагер манафізітаў, монофізіс, адзіная прырода Хрыста, і лагер, афіцыйных такіх халкідонскіх хрысціян, усіх трэба неяк зблізіць. Магчыма, не пажадана монофізітаў пераканаць цалкам і далучыць да халкідонцаў, але ж, як атрымаецца. Але мэта ёсць наблізіць іх між сабой. А як магчыма паказаць, што магчыма суіснаванне гэтых двух лагероў без ніякіх там палітычных трасак між сабой, без ніякіх там тэалагічных спораў, спрэчак, вось гэтага, тое, што раздзяляе імперыю, як гэта магчыма паказаць, што магчыма па-іншаму жыць у міры між сабою. А за гэтым далёка ісці не трэба. Вось Юстыніян і Феадора. Феадора манафізітка. Так, яна частковая, яна стала праваслаўнай, але ж у яе яшчэ было шмат сяброў манафізітаў, яна дапамагала ім у некаторых палітычных сітуацыях, а Юстыніян ён сам быў афіцыйным праваслаўным, халкідонскім хрысціянінам. Але яны жылі ў міры між сабою. Яны былі ў браке, у шлюбе, і
Дзякуючы гэтаму магчыма было казаць, што вось глядзіце, я халкідонскі, яна манафізітка, але мы можам жыць між сабою. Гэтыя тэалагічныя спрэчкі яны не павінны раздзяляць шлюб, яны не павінны раздзяляць сям'ю, яны не павінны раздзяляць імперыю між сабой. Таму, калі ласка, будьце разам з сабою. Але гэта не спрацавала. Таму Юстыніан думае, як гэта зрабіць, і вынаходзіць такую цікавую сітуацыю. У яго ўжо быў опыт, ён набліжаў вось рымскую царкву, тады яшчэ не каталіцкую, тады яшчэ ўптат папы рымскага. Ён быў толькі епіскапам рымскім, які назначаўся патрыархам з Канстантынополя часткова, а часткова і самім Юстыніанам ён там таксама варушыў нейкія палітычныя карты, назначае розных пап. Але ж ён набліжаў вось па паручэнні яшчэ з яго дзядзі Юстына з царкву ў Канстантынополі, царкву ў Рыме. І зараз надышоў час наблізіць два лагеры, і як гэта зрабіць? Ён думае, што так, ведаеце, нам трэба маленькая пабеданос вайне. Нам трэба знайсці агульнага ворага. Некага, каго і манафізіты, і халкідонцы лічаць агульным такім, увогуле, еретыкамі. І ён знаходзіць, гэтыя людзі, гэта нестарыянцы. Яны афіцыйна адкалоліся ад афіцыйнае халкідонскага хрысціянства, тады яшчэ не халкідонскага, проста нікейскага хрысціянства, у годзе, калі адбыўся Эфескі сабор, на якім якраз і была трошкі ўдакланена хрысталогія, то есть прырода Хрыста. Бо, зноў жа, вельмі для тых часоў цікавая тэма, над якой ламалі голову тэолагі і над якой былі спрэчкі. Бо гэта вызначала светапогляд чалавека, які вызнае ці адну хрысталогію, ці іншую. І вось у нестарыянства была такая хрысталогія, што Христос маў не толькі дзве прыроды, боскую прыроду, якой ён тварыў цуды, якая яму засталася ад Бога, і чалавечую прыроду, бо ён быў чалавекам, але яны ўзялі гэта далей, і казалі, што Христос, ён не толькі мае дзве прыроды, але Христос гэта, дзве персоны, дзве асобы. Вось у адным чалавеке дзве асобы. Боская асоба і чалавечая асоба. Іншыя хрысціяне на гэта паглядзелі, казалі, нешта вы, выбачайце, далёка занадта ідзеце. Не, Христос гэта адна асоба. І вось манафізіты кажуць, што ў яго ёсць адна прырода, нейкая супербоская прырода, у якую улілася яшчэ чалавечая прырода, вось монофізус, адна прырода. А халкідонцы, і тады яшчэ эфесцы, вось афіцыйная галіна хрысціянства наказала, што не. Вось у Хрысце гэтыя ёсць дзве прыроды, але яны не змешваюцца, і яны дзейнічаюць. Вось нестарыянцы казалі, не, вы трошкі вы не то гаворыце. І мы казалі, да гэта вы не то гаворыце. І таму пры Эфескім саборы нестарыянцаў прызналі еретыкамі. Яны пайшлі і казалі, вас, вы там кудысьці на захад, нейкіх германцаў хрысціць. Вось гэты франкі прыйшлі, вы ведаеце, мне здаецца, вы ідзеце не туды. Трэба ісці на ўсход. Вось у Персію трэба ісці, ведаеце, а там Бахтрыя ёсць. Ось Парфі, Парфі ўжо няма, але там, ведаеце, там, мабыць, і парфяне засталіся. А мы, ведаеце, можа там і цара папа Івана знайсці? Прэстар Джона. Вось, легендарна хрысціянскага кіраўніка, які калісьці там сышоў ці на ўсход, ці на поўдзень, і там заснаваў сваё хрысціянскае царства, якае потым будзе змагацца з гогамі і магогамі. Вось, а мы, ведаеце, лепей туды пойдзем, там, вось, пра Хрыста ўвогуле, здаецца, і не чулі. Таму мы пойдзем туды. І нестарыянцы пайшлі, і яны, дарэчы, былі вельмі паспяховымі ў рэгіёне. Вось мангольскія плямёны, потым яшчэ ў сярэднявеччы, кераітаў і найманаў, яны будуць вызнаваць менавіта нестарыянства. І жонка Хубілая хана, вось, унука Чынгісхана, чалавека, які кіраваў, Чынгісхан кіраваў Монгольскай імперыяй, але Хубілай ён кіраваў імперыяй Юань, вось, такім улусам, які ўключаў сабе Кітай заваяваны і Манголію, то есть родныя качэўі Чынгісхана. Вось, калі ён кіраваў гэтай імперыяй Юань, у яго жонка была таксама нестарыянка. І нават у Кітаі там была, пры часоў Танг, там была нестарыянская стэла, вось, дзе на кітайскім было напісана пра Хрыста. Таму яны пайшлі туды. Але, трошкі мы пайшлі штосьці на ўсход.
вяртаемся. Таму нестрыянцу казалі, што вы нейкія не крутыя, выбачайце. І таму Юстыніян вспомнил так: ага, давайте кажем, что вось яны не крутые, а мы, значит, крутые, и мы сблизим один лагерь да аднаго. Ну вось, ён там правёў нейкую кампанію пра тое, што нестрыянцы нашыя галоўныя ворагі, але ж гэта штосьці не спрацавала, на жаль. Манафізіты адмаўляюцца падпісваць результаты і сцверджанні Халкідонскага сабора. Яна кажа, што не, выбачайце, мы тады супынемся быць манафізітамі, таму мы не хацім. Вось мы лічым, што гэта ерась, таму не, выбачайце. Ну, Юстыніян, ён стараўся. Ён зрабіў. Але ж не ўдалося. Ну і ладно, што там па іншым фронтам? Трэба ж ўсё ж такі рыхтавацца да восстановлення Рымскай імперыі, так? З потам, з бяссоннымі начамі, з каласальнымі намаганнямі, але ж трэба рыхтавацца. Таму ён рыхтуе камандырскі састаў для сваёй вялікай і апошняй кампаніі Рыма на восстанаўленне сваёй велічы. Але эпоха змянілася. Ужо тыя людзі, з якімі ён працаваў пачатку, з Юстынам, яны ўжо зараз не працуюць. Хтосьці з іх памёр, хтосьці з іх у адстаўцы. Але ж часы мяняюцца, вятры змяняюцца, Юстыніян гэта чуе. Але ж, побач з ім яшчэ ёсць Феадора, побач з ім яшчэ ёсць Пракопій. І ўсё яшчэ дакументуецца. Таму ёсць час змяніць усё назад. І што за новыя палкаводцы? А адзін з іх быў такі чалавек, як Бес. Ён вяртае Рым у Лацику. Вось, тэрыторыю сучаснай заходняй Грузіі, там, дзе знаходзіцца Батумі, Абхазія і Меретыя. Але ж гэты Бес, ён, здае Рым. Немагчыма з невялікімі рэсурсамі, таму што Юстыніян разумее, што вайну на некалькі фронтоў лепш не весці. Таму ён гаворыць, што добра, Рым пакуль што пачакае, мы яго назад вернем з вялікімі рэсурсамі, але ж зараз трэба сканцэнтравацца на ўсходзе. Таму Бес, ён абараняе усходнія межы і абараняе статус Лацыкі як такой прарымскай дзяржавы. Таксама быў такі чалавек, як Схаластык. Ён быў неопытным, маладым, але ж ён паспяхова абараняе Дунай і такія паўночныя межы Рыма, Рымскай імперыі ад славян, булгар і гуннаў. Вось ён не дазваляе ім прарвацца і зноў парабаваць тэрыторыі ўсходнерымскай імперыі на Балканах. Ён паспяхова гэта абараняе, і палі застаюцца неразрабаваныя, сяляне застаюцца жывыя, а Рым зноў даказаў, што ён здольны абараніць сябе і што ён зноў жа імперыя. Таксама Нарсес. Той самы Нарсес, як ужо шмат у нас з ім было. І паўстанне Ніка падаўляў, і з Велізарыем сварыўся, і Яна Кападакійскага падставіў, каб яго прызналі здраднікам радзімы. Ён яшчэ стары армянін, але ж шмат чаго ўмее. Ён працягвае сваю армейскую кар'еру, і Юстыніян назначае яго чалавекам, які павінен зноў жа адваяваць усю Італію назад Рыму. Ён дае яму, увага, 20 000 салдат у арміі, нармалёвыя рэсурсы і нармалёвае снабжэнне. І ён ідзе ў Італію праз Далматыю, праз тэрыторыю сучаснай Босніі і Харватыі. Ён ідзе туды, пераходзіць праз Венецыю, сучасную Венецыю там тады. Таксама вобласць называлася Венета, але ж, разумееце, поўнач і усход Італіі. Вось ён туды і ідзе ўніз, і готаў крэпасці адна за адной і падаюць да Рыма, да Рымскай імперыі. І таксама Рым вяртаецца зноў жа ў юрысдыкцыю Рымскай імперыі. І ўжо няма адчування нейкага сізіфа, што вось, я раблю, а зноў чаму я ж таксама рабіў, таксама 7 гадоў таму. Не, ўжо маштабы іншыя, мэты іншыя, рэсурсы іншыя, што галоўнае. Тое, што Велізарый да гэтага з апошняй лусты хлеба выгрызаў готаў сваімі манёврамі, сваімі хітрасцямі. Вось тое, што ён хадзіў па лезвію, вось туды-сюды балансаваў, вось тут потам, бессоннымі начамі, што ён гэта ўсё рабіў. Зараз гэта самае робіць Нарсес, але ж таком на лёгкім узроўні
складанасці, таму што яго ёсць шмат войскаў, гэта ж, выбачайце, не 4000, гэта ў 5 разоў больш, і ежа ёсць, і фінансаванне ёсць, і рэсурсы ёсць, таму ён смятае ввогуле дзяржаву астготаў, Італія становіцца зноў жа рымскай. І, дарэчы, цікавы факт, што пасля гэтай кампаніі Нарсеса, калі ён вярнуў Італію, дарэчы, ён яе вяртаў на тыя самыя грошы, якія Велізары выцарапваў у астготу, высылаў у рымскую імперыю. Вось, памятаеце, калі ён там пайшоў Равенну, адаслаў казну астготу вось асабова Юстыніяну, і вось калі ён гэта потым здабываў, але ж карыстаўся не ён гэтымі грашыма, а Нарсес, які зараз вяртае Італію. Цікава. І вось пасля гэтай кампаніі на мапе больш ніколі зноў не з'явіцца такая дзяржава, як каралеўства астготаў. І нават сама нацыя астготаў, не нацыя, народ, ён знікае з гістарычных хронік і крыніц. Бо яны ўжо асімілююцца, яны ўжо не будуць готамі. Да іх прыйдуць рымляне, рымскае права, рымская культура. Яны патроху пачынаюць прыймаць халкідонскае хрысціянства і асімілявацца. І вось, здаецца, ура! Працягваем далей, зноў жа, раскачалі цягнік, наперад, давайце, але ж час прайшоў, і прайшло ўжо шмат часу, шмат гадоў. І вось 548 год, і памірае, мабыць, самы блізкі чалавек Юстыніяна, чалавек, які заўсёды яму раіў, які, мабыць, кіраваў яго некаторымі вырашэннямі, чалавек, які запраўляў усё гэтай візантыйшчынай, памірае. Памірае Феадора. І гэта для Юстыніяна вялікі ўдар. Ужо няма таго чалавека, на якога заўсёды магчыма пакласціся, які ніколі табе не здрадзіць. Няма таго чалавека, з якім ужо магчыма заўсёды параіцца, на якога магчыма проста прыйсці і казаць: «Всё, я стаміўся, калі ласка, я хачу адпачнуць табе». Всё, яго больш няма. Феадора памерла. І для Юстыніяна гэта вялікі ўдар, але ж ён апраўляецца, здзьмуе з сабе слёзы і глядзіць на захад. Так, час сышоў, але ж гэта не значыць, што сышоў Рым. Вось ён тут. Тут войскі Рыма, тут Айя Сафія, тут веліч Рыма, гандаль зноў ідзе, межы абаронены. І ідэя засталася ідэя аб Рыме, і трэба скончваць. І ён чуе, што вось далёка на захадзе, дзесьці у Тэраконсенсіс, дзесьці там у Гішпаніі, ці зараз гэтыя ванючыя грязныя астготы кіруюць. Гэтыя вестготы. І гэтыя вестготы, яны давяць на местныя гарады. Яны рабуюць іх, патрабуюць грошы, спальваюць штосьці. Гэтыя гарады, яны ўспамінаюць, што так, а мы ж там калісьці былі пад рымлянамі. Яны такога не рабілі, яны проста збіралі падаткі і сыходзілі, і акведукі будавалі. Вось былі часы. Але зараз што? І таму яны клічуць Рым і кажуць: «Калі ласка, дапамажыце. Калі дапаможце, то мы станем пад вашу юрысдыкцыю». Юстыніян прымае гэты шанец. Ён высылае у Гішпанію такога камандыра, як Ліверыя, з 2000 салдат. Здаецца, мала, але ж высылае, і гэты Ліверый праз гады вайны ён вяртае Рыму палову Гішпаніі. Амаль што палову Гішпаніі. Вось. Увесь усходні бераг Гішпаніі, які межуе з Сярэдземным морам, ён зараз знаходзіцца ў Рымскай імперыі. І вось паглядзіце на мапу. Усходняе Сярэдземнамор'е, Італія, Паўночная Афрыка, Гішпанія. Сярэдземнае ж мора, гэта ж Мара Нострум. Наша мора, нарэшце, узрадзілася імперыя. Рым зноў вялікі. Зноў Сярэдземнае мора наша. Зноў імперіо сіне фіне. Ура! Мара Юстыніяна споўнілася. Не да канца, але ж споўнілася. Зноў жа, ты можаш праплыць на адным караблі ўсё Сярэдземнамор'я
і быць у межах усходняй рымскай імперыі. І ў гэты раз гэта было дасягнута не ўдачай, не лёсам нейкім, але ж упорнай працай, цярпеннем, праз боль, праз страты, праз пот і кроў, праз стараннасць, але ж гэта было дасягнута. Рым зноў вялікі. Пракопій Кісарыйскі аб гэтым пісаў так: «І ўсё мора стала рымскім, і шматлікія вобласці Іспаніі. Ад Чырвонага да Понтуса Еўксініуса, да Чорнага мора і да Атлантычнага акіяна зараз распаўсюджваецца улада Рыма. Вось яна імперыя ад мора да мора». Але на гэту імперыю прыйшлося выпрабаванне. Зноў жа нейкі гэтыя славяне, гэтыя гуны, гэтыя авары, яшчэ нейкі тюркскія качэўнікі. Заўсёды на поўначы, вось ад гэтага Понтуса Еўксініуса, тусілі нейкія іранамоўныя плямёны. Скіфы, сарматы, вось усе гэтыя рабяткі, з якімі там змагаўся яшчэ там Александр Македонскі, якіх там бралі як наёмнікаў рымскія імператары, якія заўсёды там тусілі, і было вядома, што яны іранскія і індаеўрапейскія. Зараз там у стэпах адбываюцца нейкія змены, і на змену іранамоўным качэўнікам прыходзяць нейкія новыя, нейкія злыя, з састаўнымі лукамі тюркамоўныя качэўнікі. І яны таксама вось далучаюцца да славяну і куды яшчэ ісці. І, канешне, на Рым праз Дунай. Яны пруць, зноў жа Рым, рымская імперыя пад небяспекай. Трэба штосьці вырашаць. Таму ўжо стары Юстыніян кліча Велізара, які ўжо там даўно адстаўца, які займаецца філасофіяй, вырошчваць капустку, і ўжо не пазбыўся на сваёй ваенскай славе, але ж для яго гэта было глава мінулага. І вось да такога Велізара падыходзіць Юстыніян, і Велізарый, які зараз там сапае капустку, азіраецца і слышыць прапанову, што трэба зноў жа ратаваць рымскую імперыю. І ён не адмаўляецца, як Дыяклетыян. Ён разумее, што вось Рым адумаўся і прыгласіў зноў на службу свайго найлепшага камандыра. Таму Велізары згаджаецца і ідзе абараняць Дунай ад варвараў, якія ідуць. Але яны не проста ідуць. Таксама вяртаецца чума ў рымскую імперыю. Тая самая Юстынянова чума мутыравала і зноў жа рабуе землі Рыма. Зноў за гэтай чумы супыняецца гандаль, перастаюць збірацца ўраджаі, і эканоміка прыходзіць у заняпад. І ў такой сітуацыі качэўнікі бачаць магчымасць напасці, яны нападаюць. І вось яны ідуць да Канстантынополя, ідуць і ідуць. І трэба зладзіць бітву, каб адзін раз і назаўсёды гэтых качэўнікаў прагнаць. Усё або нічога. Або яны ідуць і асаджаюць Канстантынополь, або Рым застаецца пераможным. І што ж робіць Велізары ў такой сітуацыі? Як мы памятаем, Велізары заўсёды Велізары. Ён ніколі не будзе змагацца лоб у лоб, але штосьці ў гэтай сітуацыі прыдумае, каб у жывых засталося як мага больш рымлян і страту было як мага менш. І таму што ён робіць? Ён загадвае сваім ваярам распаліць шмат вогнішч і крычаць у бок лагера качэўнікаў, што вось нас вельмі шмат, яшчэ там прыходзяць падкрэпленні, вы увогуле не суцеся сюды, нас тут ого-го, 100-тысячныя арміі, а вы увогуле казяўкі у параўнанні з намі. Да мы, даведаеце, зараз кантынгент прыйдзе, мільённы, і зараз вас ён тут усіх размажа. У гэты жа час Велізарый фарміруе сакрэтны кантынгент з ваяроў, які ідзе ў тыл качэўнікам, вось у абыход праз поле бітвы. Яны ідуць не вельмі скрытна, але ж яны ўжо бачныя тады, калі яны даволі блізка да балгар і вось да качэўнікаў усякіх. Так, вось да булгар. Варта адзначыць, это яшчэ не балгары, не славяне, але булгары. Славяне сепаратна жывуць, ёсць нейкія тюркскія булгары, ёсць авары, ёсць гунны. І вось яны гэта ўсё бачаць, што наперадзе там ужо. Яны крычаць, што там да мільённая армія прыйдзе, яны крычаць, але ж у кожным жарце доля жарта, у кожнай дэзінфармацыі доля дэзінфармацыі з боку рымлян. І таму, мабыць, трэба да іх прыслухацца. Яны бачаць, што там шмат вогнішчаў, значыць, вялікі лагер. Дык яны гэта ўсё бачаць, яны ўжо на ўзводзе, яны маральна
напражаны, але яны яшчэ бачаць, што вось да іх ідзе нейкі кантынгент рымлян, і вось ён зараз на іх нападзе, яны адвлекуцца, і на іх падыдзе яшчэ гэта мільённая армія рымлян. Просто, разумееце, які гэта мае псіхалагічны эфект на качэўнікаў, што вось, здаецца, нейкія проста орды на іх ідуць, і яны ўвогуле не пераможны. У них стрэл столькі не хопіць, каб усіх гэтых рымлян тэарэтычна забіць. Яшчэ ж яны бачаць, што вось рымляне іх акружаюць. Вось з гэтага боку рымляне, гэта яшчэ з тыла ідуць, здаецца, там яшчэ штосьці маячыць, ім у тыл заходзіць. Просто, усе на зводзе, але бойка не пачынаецца, але просто вось балгары, яны знаходзяцца ў вельмі крызіснай сітуацыі для іх. Што рабіць? Бегчы? Вось гэтая арда славянаў, авараў, булгараў, гуннаў, яна збягае з поля бітвы назад у качэўгі за Дунай. Велізарый, не патраціўшы ні жыццё аднаго ваяра, адразіў небяспеку Рымскай імперыі. Зноў жа, Велізарый, як заўсёды, Велізарый. Цудоўна. Вось у нас ёсць прыгожая мапка Маре Нострум, спраўджаная мара аб Рыме, Ая Сафія, абароненыя межы ад персаў. Як неяк, зноў жа, Рымская імперыя раскачваецца ад гэтай чумы і апраўляецца. Горшы год у гісторыі быў даўно ўжо. Людзі памятаюць яго як горшы год у гісторыі, у іх жыцці, але яны ўжо трошкі аправіліся. Сапаюцца агароды, вырошчваецца капустка, капустка ідзе на гандаль, всякія васількі з васяткамі гандлююць, і ўсё добра. Але колькі прайшло часу падчас нашага ўсяго апавядання? Гістарычнага. Бо ўжо сыходзіць эпоха Юстыніяна. Усе гэтыя людзі, разам з якімі ён ажыццяўляў гэтую мару аб Рыме, адзін за адным, год за годам, але іх становіцца ўсё менш і менш. Вось яго наваколле, яно, памірае, бо ўжо стары ўсе, дзядкі. Феадора памірае ў 548 годзе. У 550-х годах памірае Ян Кападакійскі. Так, ужо ў ссыльцы недзе там у Егіпце, даўно ўжо не пры статусе, але ж пагібае. Гэта той самы чалавек, які прынёс Рыму грошы на ажыццяўленне мары ў першую чаргу. І ў 554 годзе пагібае наш сябар, чалавек, дзякуючы якому мы ведаем пра ўсю гэтую эпоху, пра кампанію Велізарыя, пра візантыйшчыну і пра ўзыход Юстыніяна на троне. Пагібае Пракопій Кесарыйскі. І ў 565 годзе пагібае і сам Велізарый. Чалавек, рукамі якога, крывёй якога, потым якога была і спраўджана мара аб Рыме, па крайней меры, палітычныя. А якія ітогі былі кіравання Юстыніяна? З аднаго боку, ён восстановіў межы Рымскай імперыі, зрабіў Сярэдземнае мора, зноў жа, Маре Нострум, нашым морам рымскім зрабіў. Ён вярнуў срэбраныя руднікі Гішпаніі назад, жытніцу Паўночнай Афрыкі, духоўны і культурны цэнтр Рыма. Ён вярнуў Італію, вялікі рэгіён Сярэдземнамор'я. Ён абараніў межы ад гуннаў, ад авараў, ад славян. Ніхто не прабіўся праз Дунай. Ён абараніў межы ад персаў. Персы там не захапілі Канстантынополь, не захапілі Іерусалім. Яны трымаюцца. І ён сохраніў палітычную вагу Рымскай імперыі. Яна не скацілася ўніз, але наадварот узвысілася ад такіх маштабаў, як ніколі не была з 476 года. Ён замовіў мір з Персіяй, які будзе доўжыцца яшчэ доўга, што з'яўляецца адным з самых галоўных вынікаў, бо на войну з Персіяй насамрэч сыходзіла вельмі вялікая частка казны, якая патэнцыйна магла б сысці на інфраструктуру. Але зараз Рым і Персія ў міры, значыцца магчыма нармалёва развівацца. Ён стабілізаваў паток налогаў, ён стварыў рымскае права, якім мы карыстаемся зараз. І ён стварыў гэтую ідэю аб Рыме. Ідэя, якая будзе натхняць усе еўрапейскія дзяржавы яшчэ і далей. Вось, хто не попадзе ў сярэднявеччы, нават у новым часе будзе сябе ўзводзіць да Рыма, не толькі дзякуючы Актавіяну, не толькі дзякуючы Цэзару, але, мабыць, у першую чаргу ім, але і дзякуючы непасрэдна Юстыніяну. Бо Юстыніян паказаў, што гэтым магчыма натхняцца.
што гэта магчыма памятаць, шанаваць і гэтаму магчыма следаваць. Магчыма марыць аб рымскай імперыі, магчыма хацець і кожны дзень думаць аб ёй, магчыма пытацца вярнуць яе зноў, магчыма зрабіць Рым зноў вялікім. Гэта ідэя, якая будзе натхняць яшчэ праз 250 гадоў Карла Вялікага, імператара франкаў, Генрыха Птушкалова, хто створыць свяшчэнную рымскую імперыю з германскіх земляў і хто створыць такі палітычны моцны блок у цэнтральнай Еўропе, які якраз і падыме гэтую цэнтральную і частковую паўночную Еўропу з краху цёмных векоў у другой частцы першага тысячагоддзя. Яго ідэі будуць нахняцца і англійскія манархі, шатландскія, нават і скандынаўскія пасля прыняцця хрысціянства. І вось усе будуць хацець весці сваю радаслоўную да Рыма. Бо сама не проста канцэпт, але ідэя аб вялікім Рыме, яна ў нас дзякуючы Юстыніану. Але з іншага боку, скарбніца пустая на ўсе гэтыя вялікія праекты, якія ажыццяўляў Юстыніан, вось на будаўніцтва вялікіх архітэктурных цудаў, як, напрыклад, Сафійскі сабор, якім будуць натхняцца зноў жа еўрапейскія архітэктары. І гэты сабор будуць капіраваць усе, каму не лень. І вось, ведаеце, што зараз стаіць у Полацку? Сафійскі сабор. Але на гэтыя ўсе манументальныя пабудовы трацілася вельмі шмат грошаў. Яны, вось, траціліся з гэтай, здавалася, бяздоннай усходнерымскай казны. Ты вось адтуль чарпаеш, а она ніяк не скончваецца. Ты даеш адкупы персам, славянам, там булгарам, готам, калі часы цяжкія, і яна ўсё не скончваецца. Там быццам бы Скрудж Макдак можаш купацца, і там усё жыццё купацца, і ўнукі твае будуць купацца, калі яны на троне будуць. Вось, але Юстыніан быў настолькі шчодрым у сваіх праектах, настолькі грандыёзным у іх маштабах, і гэтыя праекты былі настолькі вялікімі, што яны, высасалі гэтую казну, што там засталося мала грошаў. І вось гэты быў запас на чорны дзень, вось яго Юстыніан цалкам і страціў. І яго яшчэ трэба будзе папоўніць. Але як і за колькі часу ён папоўніцца, як ён будзе патрачаны, ужо іншае пытанне. Нават сама краіна, сама ўсходняя рымская імперыя, яна лікуе вынікам кіраўніцтва Юстыніана, але ж яна знямоглая, знясіленая. Пасля чумы, пасля рэйдаў і рабаванняў славян, авараў, персаў, пасля таго, як гандаль супыніўся, пасля таго, як іх сынавей, братоў і айцоў паслалі на кампанію Юстыніана. Страна таксама ўжо знямоглая, яна стамілася. Народ не можа быць заўсёды мабілізаваны, народ не можа заўсёды марыць. Ён можа марыць пасіўна, але Юстыніан, так бы мовіць, марыў актыўна, і народ трошкі стаміўся ад гэтага. Яшчэ застаецца раскол у цэркве паміж манафізітамі і халкідонскімі хрысціянамі. Ён яшчэ вырашыцца не хутка. І падчас кіравання Юстыніана выявілася шмат слабасцей імперыі, і далёка не шмат з іх былі вырашаны, што потым дорага абыдзецца ўсходняй рымскай імперыі. Таксама варта разумець, што гэта час, аб которым мы гаворым, яшчэ ў сучаснай гістарыяграфіі ўжо лічыцца позняй антычнасцю. Але падчас гэтай позняй антычнасці і пачынаецца пераход да сярэднявечча. Не проста да сярэднявечча, як там маркі з лічбачкамі 476, 622 ці нешта там іншае. Пачынаецца пераход менавіта на, так мовіць, сярэднявечны вобраз мышлення. І Юстыніан гэтаму спрыяе, бо ў 529 годзе, на пачатку свайго кіравання, ён зачыняе Платонаўскую акадэмію ў Афінах. Вось, памятаеце гісторыю пра Гіпатыю, пра то, як там было шмат паганцаў у ўсходняй рымскай імперыі. Вось зараз гэтыя паганцы, яны дзесьці пад полам, дзесьці нябачны. Зараз усе хрысціяне, ўжо вось якой канфесіі, якой хрысталогіі пытання, але ўсе там плюс-мінус, але хрысціяне.
Ёсць там нейкія абшчыны, габрэяў, што кагосьці, але яны пачынаюць неяк маргіналізоўвацца, неяк гаварыцца, што усходні рымлянін — гэта чалавек, які вызнае хрысціянства. Паганцам тут не месца. Вось гэты працэс пачынаецца. Што якраз і магчыма прывесці да того, што гэта сярэднявечны вобраз мышлення. Вобраз, дзе мы ўсе адныя супраць іх, і не такі, не антычны, не грэцкі, дзе там было шмат полісу, і кожны быў сабе на розуме і казаў, што рэлігія, круто. У мяне вось ёсць сябра Васілька, ён таксама рэлігію заснаваў. Ведаеце, вось ёсць там такі культ, вось мой сябра Васілька, ён таксама, там у гэтым кульце прарок, і там ён, самы галоўны. Але зараз не. Культы, яны прасякаюцца, і ўсе ведаюць, што вось ёсць нейкі спісак, нейкі ліст вялікіх, нармалёвых, не маргіналізаваных рэлігій, якіх магчыма трымацца. Нестарыянцы, выбачайце, нестарыянцам тут не месца. Калі ласка, вось за межы імперыі. Вось пачынаецца нейкі кантроль над думкамі, кантроль над веравызнаннем людзей падчас кіравання Юстыніяна. Карані гэтага былі дагэтуль, але зараз ён становіцца яшчэ адным такой ступеньку ў гэтай лесвічцы з антычнага вобразу мышлення да сярэднявечнага. Але у выніку гісторыкі лічаць эпоху кіравання Юстыніяна як залатым векам усходняй рымскай імперыі. І самога Юстыніяна як адным з найлепшых імператараў. Ён быў чалавекам, які рабіў у яго сітуацыі тое, што, здавалася б, было правільным рэчамі. Так, ён рабіў памылкі, але ж у выніку палітычная вага павялічылася, гандаль павялічыўся, казна знямоглая, але ж ён стварыў умовы, каб яе зноў папоўніць. Народ таксама восстановіцца. Але ў выніку вось гэтыя манументы, гэтая мара, гэта і ёсць спадчына любой краіны. Краіна, яна заставляе пасля сябе менавіта гэтыя сляды, менавіта гэта і тое, што мы памятаем аб краіне. Юстыніян гэта, мабыць, разумеў, і гэтым ён кіраваўся, калі будаваў Аю Софію і калі спраджваў мару аб Рыме. Юстыніян у 565 годзе, некалькі месяцаў пасля таго, як сышоў яго сябар жыцця Велізарый, ён таксама памірае. Але мара аб Рыме не памерла. Гэта і ёсць канец гісторыі Юстыніяна, імператара, якога хтосьці кліча апошнім рымлянінам, хтосьці кліча першым візантыйцам, але ж проста цікавым чалавекам у цікавы час з цікавымі абставінамі. Я віншую вас за тое, што калі вы паглядзелі увесь гэты цыкл пра Юстыніяна і пра час яго кіравання. Бо, сапраўды, выдалася шмат інфармацыі, шмат хранаметража, але ж вы здолелі зрабіць гэта, і вам мой вялікі дзякуй за гэта. Я вельмі спадзяюся, што вам спадабалася, што вам было цікава. Таму дзякую вам за прагляд усяго цыкла і менавіта гэтага відэа. Вале, ад'ё, да пабачэння.